Вітанкі, цмок, вітаю. Сёння я не ведаю, мы сёння гуляем не ў звычайны Sims 4, як звычайна. Прычым мы сёння будзем гуляць у Sims, якія вось з'явіліся ў версіі да 25годдзя серыі. Вось, таму мы, напэўна, стрымераў мучыць не будзем. О, памятаю гэтую мелодыю. Зараз телефон тематичний. О, Бірин. Ні, не Бірин. Нормально. Добре, давайте буду потихо запускати гульню. Ружовенькая, так. Ну, як без ружовенького. Просто мне так спадабалася гэтая антэнка. Просто у мяне калісьці быў тэлефон з антэнкай, і гэта была Motorola V180. І ў яе была антэнка. І гэта было чмурэнна. Глядзі яшчэ чаго, можа гэта чахол арэгана. Хоба.
Все, запускаю. Зараз ще треба буде наладити оверлей, тому що я не наладила. Ой, там старий логотип був. Так, я обов'язково виживу зараз. Тільки знайду криницю. Ось. Хоба. Так, я на не захопилася. Окей, значить, це інше. А ні, захопилася. Бачите. Головне, треба поміняти назву лінії ще. У мене тут TikTok. Так, хвилинку. Все. Ну, так а який ж ще мені мати телефон? Я ж дзяўчынка, ну, добрая жанчына. Пісталет, што можа быць больш дзявочае, чым самаабарона, га? По-мойму, нічога. І просто намагаюся зараз сабе зрабіць больш шрифт, тому што я зараз без окуляраў. Магчыма, просто трэба не выёбвацца і акуляры апрануць, але пакуль не буду. Каб хаця б трошки лук можна ацаніць. Вось, як яно выглядае, то, шчыра кажучы, не тое, каб зашмат па ходзе працавалі над гэтым рывыданнем, але даваць ствараць ахвяру. Дарэчы, мне не падабаецца, што гэты пломбоб не посередине. То есть теперь он посередине мусить быть. Ось тут на туторіал запрошаю меня, але навошта ён нам трэба, калі мы можем стварыць сабе няшчасна. Окей. Что, а все? Пагулі не будзе? Ну, походе не будзе. Гульня. Походе яе альтабаць нельга зусім. Добра. Класна. Пачатак цікавы. Дзе яна? А вось яна. А, окей. Я наладжу гэта.
Вось цяпер, напэўна, мяне можа быць чутно. Нешта я гульні не магу найлады знайсці. Таму будзе вось так, мяркую. Што, ўсё? Усё, гульня скончылася. Карацей, рэальна, аніякіх альтабаў. Ну добра. Гэта капец. Гэта мне ўжо не падабаецца, што яны не маглі гэта пафіксіць. Што за трындзец? Калі сучасная гульня не можа альтабацца, гэта абсалютна несур'ёзна. Ну, добра. Ствараем. О, пел-стрым будзе. О, гэта з Helldivers саўчал. Ну, як сучасная, так. Ну, давайте спачатку паспрабую зарабіць сябе, як жа без гэтага. Блін, а як павялічыць гэта? Ну, О, якая сур'ёзная пані. О. Ну, тут шмат усяго, таму што тут ужо з усімі дапаўненнямі адразу. Што гэта ў яе на галаве? О, з акулярами. Не, уже пайшло по новой, походе. Я думаю. О. Не по новой, гэта яшчэ фрызуру. Я не памятаю, каб іх было так шмат. Капец. А, вот цяпер по новой дакладна. Була фрызура, яка мне дуже спадабалася. Во. Бяру. Яны былі, я думаю. Усё ж таки мяркую, альтаб ужо працаваў тыя часы. Амазончка. Ля, які аутфіт. Ля. Сукеночка. Вось гэта так. Ну я тут данжен майстерка, тому абсолютно так. Все. Так. Все, данжен майстерка. Готово. А, персоналити. Ну, это... Буду nice, хотя бы здесь.
О, пишет, что я Лео. А можно просто... Все, короче, просто... Зараз где? О, ну я. Ніхуя не найс. Да. Кого ми ще зробимо? Кого ми хочемо? Ну, гэта може бути Руді. Я думаю, ці молоток одразу. Кого ми хочемо мучить? Вось. Кажите. Ніхто не хоче нічого казати. Значиться, буду містера Біста. Ой, не хочу. Не хочу. Нехай гэта замежнікі робять. Ось, добре. Смок. Смок, як тебе зрабіць? Ёсць смачыная голова. Можна молотка зрабіць, ну вось па класіцы. Чого видумляць наша улюбёная ахвяра, гэта гаспадар молоток. Ось, ну молоток. Все. Во, гэта молоток. Тут нічога, ось, глядзі, які молоток. Топовый. Давайте я вам, каб вам, можа, было лепш від... Ай, блядь, я отлетабнулася. Гэта была памылка. Я забылася, што тут нельга альтабацца. Всё, а ніяк... Ой, всё, гэта трэба запомніць. Зараз знову будзем ствараць. Блин, такі молоток быў файны. Добра, што тут стварэнне персонажа, гэта, ну, справа такая, вельмі... Якая обнова. Толькі што была. Што? Добра. Як у ваша справа? Я вось сяджу, сумую, у мяне баліць месца, дзе быў зуб. Гэта капец. У мяне яшчэ і твар прыпух. Карацей, не супер. Неяк зусім. Ясці тут думаю. Окуляры такі. О! Молоток. Так, молоточек, гэта, я думаю, ён актыўны. Ён, молоточек супер найс, плейфул, карацей, ён. Гэта, напэўна, Aquarius, гэта вадалей. Зуб мудрасці, так. Я магу зараз паказаць на вялізным экране, калі я ствару персонажа і захаваюся, таму што я баюся пераключаць. Што насамрэч у мяне зараз не сіметрычны твар абсалютна вось у гэтым месцы. Мне, напэўна, і размаўляць трэба менш, таму што менш рухаць сваім ртом. Я вось не магу. Не. Гаспадар Доты 2. Ну, давайте Руді уже створим. Где тут самая бородатая опция?
Які опції у мужиков больш цікавыя? Всё як заўсёды, ну. Ніхаля сабе. О, дзед. Вось гэта Рудзі. Чысты дзядзька. Мабыць, сапраўды дзеда пастаўлю. О, найс. Мне барадатага тут опцый для барадатых не тое, каб. Ну, я не планую сёння шмат стрыміць, таму спадзяюся, што не пашкодзіць ён мне. О, Рудзі, найс. Ну і ён. І вось гэта ягоны звычайны шмот на... О, ён можа быць каўбоем, таму што ў яго вось ёсць маёнтак. Калі я страчу 6 гада на зуб, 2 дні падыхаў. Ой. Во, Рудзі, ну. В адных штанах. Ну што, не хачу, каб ён ад мяне адпісаўся. Што гэта? Так, калі вы захочаце гэта пакінуць, я гэта зраблю на вашай адказнасці, окей? Ну, у мяне ўжо 4-й дзень гэтай аперацыі і, ну, непрыемна вельмі. Так, якія меркаванні у чата? Кідай, кажа Аргана. Ну, слова арыганы гэта закон для мяне. Таму так, дакладна. Так, Рудзі. Будзе гэта не тру-лацінка, але як ёсць. Ой, костюм прыгодніка. Ну і не ведаю, можам паглядзець, але гэта, канешне, касцюм. Ля. Ну... О, чисто військовий поц. Ай, не, той лук был лепший. Галоўнае Рудзі не показывается. Так. Той строй дакладна пасуе для пошуку прыгодаў. О, і тут яшчэ ёсць гэта паходзе строй нейкага працоўнага. Ну гэта дакладна хутар ягоны. Урываецца ў чат, добра. Ой.
А, Руді. Ну. Добре. Давайте уже мяне зробім. Чо гэта я? Так, хочу поглядзець на все сукеночки. А то я там убачила супер модны скураны строй і ўсё. І мяне купілі. Трэба паглядзець, што тут увогуле ёсць. Вось гэта. Вось гэта. Ну, вось гэта таксама. Я б такім хадзіла у больш справядлівым бяспечным грамадстве. У краму. За энергосікамі. Ля. Ну, слейс. Ну, добра, гэта не блага. Ну, гэта нейкі цікавы касцюм. Але больш за той скураны пакуль аніякі мне... О, добра, вось гэта сукеначка для тых, хто любіць Брыджертон. Гэта я сябе хочу зрабіць. А то чаго гэта яны там будуць марудзіцца без мяне? Ну затое можна паглядзець, якія вось лукі былі папулярныя 25 гадоў таму. Вельмі цікава. Хаця я гэта ўжо бачыла сваімі на ўласныя вочы. Вось. Ну таксама, такая вось гранжавая гапата, гэта я таксама. Але лепш за вось гэту гаспадыню спартоўні. А дзе моя гаспадыня спартоўні? Ага. Твічоўні. Ну, в прынцыпе, гэта не блага. Але... О! Вось. Гаспадыня. Твічоўні. Твічоўні. Так, вядома, як жа без гэтага па-азерскі. Тут я адразу свой гэты знак я ведаю. Мусіць быць проста. Гаспадыня шэфова. Добра, каго яшчэ? Напэўна, нам троіх хопіць. Я такая тусуюсь разам з Малатком і Рудзі. Ну, добра, няхай так будзе 3. Якая гэта частка, запытваецца ў мяне чалавек на тиктоку. Дзякуй вялікі за пытанне. Гэта Sims 1. Вось літаральна самы першы. І дзякуй за падабайку. Нормально. Все, у нас 20 тысяч долларов. И... Так, где б хату нам снести? На 3 особы. Так, сколько тут написано?
The ideal family dwelling with rooms for all. А кольки там rooms? Ну, давайте вось на гэту багацкую хату замахнемся. А там як пойдзе. Ось так. Так. Оп. Так. Перш. Спочатку заховаться. Пум-пум. По-другое, я вже забылася, як тут кіраванне працуе, вось так. Боже, як я ўсё-такі люблю гэтае меню, вось гэта, якое у вугле. Гэта абсалютная прыгажосць, і мне вельмі шкада, што ў новых, я разумею, што там іншы інтэрфейс, ён больш выгодны для новай гульні, ну, для Sims 4, бля. Ну, ўсё, добра, што захавалася, I guess. Просто націснула па-за вакном, ненаўмысна, і ўсё. Ой. Гэта яны, канешне, хуёва зрабілі. Мне здаецца, яны чыста канфіг памянялі, і ўсё. Вось вам гульня, за якую мы папросім грошай. Угу. А навошта захоўваць сусвет ад астарода? Я і не супраць, каб ужо ўсё і адразу. Затое разам усімі адначасова і так рамантычна. Блін, я спадзяюся, яно захавалася. О, уф. Всё, Billstream Family. О, все, вось на гэтыя стрэлачкі. Каманда па дапамозе астэроіду. Так, ну мы. Вось, глядзіце. Так, па-першае, што нам трэба, гэта вось гэта. Ты. Вось мне здаецца, яно не працуе тут яшчэ. Але мне цікава. Не. Так, ўсё як я памятаю. Таму і хоп. Мне здавалася, так раней можна было. Добра. Толькі чыты ўвадзіць? Ясна. Гэта не як кансоль працуе. Тады будзем усё ручкамі. Хаця... Прыйдзецца працаваць зараз. Рукамі. Каб атрымаць грошыкі на той, каб адразу пабудаваць нам хатку мары. Стрым-хату, карацей. Добра, што хоць на памяць памятаю гэтыя кады. Я, шчыра кажучы, для першай часткі, акрамя вось гэтага коду, і не ведала ніякія. Самае неабходнае, так бы мовіць. Так, ну 26, зараз мы сабе набадзяжым Motherload, і жыццё адразу стане лепш. Пу-пу-пу. Я вам музыку включу на фоне пока.
мне цікава. Стоп. Толькі ў другой частцы працую, добра. Все, у нас 50-ка. Не, ну, я ведаю, што ў Вайсіці аспірін ёсць. Так, зараз я знову захаваюся. Цяпер вось. Што ў нас тут? У нас ёсць вось такая прыхожка, у нас ёсць тэраса, у нас ёсць заля, спальня для Марудзі і моя. Всё, кайфы. Значыцца, пачнем з хаты. Всё, а музыка? О, музыка! Hell yeah. Зараз мы зробім з гэтай хаты просто супер мега хату, стрим-хату. Так, пакуль што а ручкі-то ўсё помняць. Як гуляць у гэтую гульню? Ох, гэтыя кавраліны. Ой. Так. Ну, мы просто гэта на будучыню працуем тут. Мне, вось ведаеце, што мяне, ну, не палохае? Напэўна, ўсё ж такі крыху, можа, і палохае, таму што гэта вельмі дзіўнае пачуццё, ведаеце, асэнсоўваць, што ты далей рухаешся па часе, і гэта значыць не толькі тое, што ты там сталееш і мяняешся, гэта значыцца, што ўжо падрасло пакаленне людзей, якія абсалютна па-за тваім кантэкстам. І гэта не добра і не дрэнна, гэта нармальна. Проста, ведаеце, так дзіўна, што ёсць людзі, якія, напрыклад, нарадзіліся ўжо калі гэтая гульня існавала. Ведаеце, гэта крыху дзіўна. Здавалася б, ну і што, а проста неяк не ведаю. Чамусьці гэта вось выклікае такія эмоцыі. У прынцыпе, зараз людзі, якія нарадзіліся ў 1 год са Скайрымам, ім колькі 14 зараз? Ну, 14 гадоў. Уявіце сабе, ужо амаль дарослы чалавек. Людзі ў 14 гадоў ужо самі сабе асобы. А тут... Ох. А тут чалавек нарадзіўся, калі Скайрым ужо быў. А чмурэць. Ну, я не хачу дыван класці. Не, ну, у сэнсе дыван проста не кавралін, так. Такі дыван мусіць... О, сена. Ой, ну гэта надоўга, паходзе. Мы тут нашмат часу. Будаўніцтва тут самае цікавае і стварэнне персанажаў. Прынамсі для мяне. О, гэта мне больш падабаецца. Ну, тут нормально, тут нормально. О, так, лепш. Теперь вось так.
Добра, што я гэта старадаўняя сімсерка і я умею кіраваць гэтым усім без з мышкай таксама, вядома, але ў тым сэнсе, што я ведаю усе гэтыя спалучэнні кнопак, без якіх зараз вось цяжкавата гуляць у гэтую гульню. Ого, гэта што? Мяккая падлога? Не. Было б файна. Ладно для мяне. Чисто мой прыпыначак. Давайте, дзеды, гэта распавядаць, колькі вам было гадоў, калі рэлізнулася гэтая гульня. Яна рэлізнулася вось у 2000 годзе. Я не памятаю, у 2000, вось у лютым, мне здаецца. Ой, дзякуй, Нурафен, за тое, што падпісаўся, ці падпісаліся на мяне. Нурафен гэта ж абезбол, не? О, тут ёсць вінтавая лесвіца. Ось, гэта я люблю, гэта якраз смерць наша дзядоўская. О, гэта... О, транспартатар нейкі. Падабаецца, трэба браць. Хаця не, яно выглядае дзіўна занадта. Тут няма скасаваць. Добра, зразумела. Як па-багацку. О, драўляная. Клас. Я хочу драўляную, все. Мне падабаецца ідэя. Так, дах. Вось дах. Хачу дах такі чырвоненькі, во. Трэба джакузі. Вядома. Без джакузі увогуле ніякім разе не можа быць. Тут ты маеш рацыю цалкам. Добра, няхай будзе з цэглы. Але я памятаю, з якім імпэтам я бы ляснула вось такі сайдинг, калі б я гуляла ў 2000 годзе, таму што сайдинг тады лічыўся супер модным. Вось гэта ўжо вайбы халупы, мне нават больш падабаецца. Тому што сайдинг гэта было так модна. Але зараз, канешне, гэта выглядае сумніўна. Гэта ўжо нібыта палац. Не стрымеры, а радзівілы нейкія. Добра. Добра. О, ось тут мне колер падабаецца. Такі больш нейтральныя, прыемныя. Цяпер, вось гэта, пахне адразу, ведаеце, гэтымі махровымі часамі. Так, сральнік нам трэба абавязкова, я нават не лічу, што гэта штосьці такое, але пасля сральніку абавязкова жакузі трэба будзе.
наш жа данжан. Или добра, я пастараюся зрабіць больш-менш утульненька. О, гэта пазналі згодныя? Ой, ну добра, я заляплю сюды чыста таму што, ну, а як? А як іначай? Просто мне скажыце. А ніяк. Жартуеце вось гэта не паставіць? Май. Я вось намагаюся у рэдактары, які зроблены для, ну, пад стыль нулявых, зрабіць штосьці прыемнае па мерках нашага часу. Вядома, ўсё будзе шэрае, таму што я стомленая ад жыцця міленіялачка. Ну, канешне, гэтая лесвіца не пасуе, але я аксесуарамі даб'ю. Так, вось мой ружовы пакой. Гэта мне... Клас, клас. Але пахне ўсё адно мінушчынай. Якія асацыяцыі выклікае з хатамі маміных знаёмых. Там мне. Добра. О, комін. Ну, нормальны комін, добра. Мы можам трошки такі больш сучасны ляснуць. Бо мы ж сябе не на сметніку знайшлі, правда? О, раслінкі. А дуб можна пасадзіць? О, бярозка. Бярозка гэта абавязкова. Гэта база. Ялінка таксама. Яшчэ бярозка. О, клён. А не, гэта таксама клён. А во, я ўсё пераблытала. Іва. Клас. Дрэвы, топчик. О, дзверы. Ну, не, дзверы я таксама хачу знесці, бо вось гэты колер дзвярэй. Нічога супраць не маю, але маю. О. Так, просто дзверы нельга. А вось яны дзверы. Вось у пакоі Тодзі і... Ой, Рудзі і Малатка. Ну, няхай такія будуць мо дзверы. Ведаю тут белых дзвярэй і, ну, неяк няма. Не было прынята, тады не модна было мець белыя дзверы. Зразумела. Няхай ўжо прыгожа будзе з вакенцамі. Можам сабе дазволіць. Гэта таксама. Не.
гэта будзе. А гэта што? Оу, празрыстыя дзверы. Так, я ж нешта не магу зразумець. А дзе тут кухня мусіць быць? Тут заля, пакой. Гэта што, мусіла быць кухня? Нешта, ну, не тое. Ну, вось гэта, канешне. Я адразу чую гэты гук. Мабыць, трэба мацаць пульс дызайна на працягу нейкага часу, каб зразумець, чым дызайн пачатку тысячагоддзя адрозніваецца ад сучаснага. Ой, божух, на мне ружы падарылі. Так, Марліса? Спадзяюся, правільна прачытала. Дзякуй, вялікі за ружы. Гэта... Мяу-мяу-мяу. Добра, зраблю гэта зумерскае, то што гэта я як бабка. Я не ведаю, просто я не той, каб супер такая разбіраюся ў стылях і дызайнах. Просто моя мама, яна заўсёды на гэта звяртала ўвагу. Калі ну, карацей, яна у прынцыпе, што б нейкая мода нейкая не з'яўлялася, ці нешта такое. Ой, Ламашан Зера 9. Дзякуй вялікі за тое, што далучыліся да нашага кацінага клубу. Спадзяюся, вам тут спадабаецца. Блин, а дзе кухню будзем муціць? Мне як не хочацца залю псаваць, але добра, мы зробім спрытна, і я проста раздзялю гэты пакой на дзве часткі. А вось, все ж такі гэта адмена ёсць. Просто адразу не заўважыла. Вось, ну будзе маленькая кухня. Але, ну, што ёсць, то ёсць. Вже няма тодзе, каб ён нам дранікі муціў, правда? 3 дзвяры прыбіральню, 100%, калі асведзіць ідзеш, адну з іх замкнуць запамятаеш. Ну так. Мабыць, нейкую я пасля выдалю. Просто мне падаецца, што вось да сральніку трэба, каб былі падыходы як мага больш. Добра, робім сральнік, калі ўжо пра яго загаварылі. Значыцца так. Залаты сральнік, таму што мы гэтага заслугоўваем. Праўда? О, супер прышпільная. А не, лепш узяць ванную. Вось. Уф, цяжкі люкс. А, зразумела, там трэба... так. Ну, я не ведаю, тут ёсць іншыя, як бачыце, джакузі, але я не ведаю, як не ўзяць гэта. Так, і пасля бойкі на смерць за тое, хто будзе карыстацца гэтым джакузі. А, не, все ж таки можна поставить, я вже думала, нельга. Ну, цудоўненько, вось яно месца.
для усялякіх цікавых дзеянняў. У гэтай хаце. О, яшчэ адзін дадатковы сарай. Не, ну, гэта для мяне, гэта мой сарайнік. Так бы мовіць, у гонар маіх старых часоў, пра якія я не хачу думаць, але якія гэта ўсё адно недзе ёсць і нагадваюць пра сябе усялякімі кашмарамі. Вітаначкі, вітаначкі. Вось, гэта маё. О, добра. Цяпер нам трэба кухню зрабіць, хаця б якую малую, але о, я тут яшчэ падлогу не паклала. Гэта мы выправім, гэта мы выправім. Хоба, хоба, хоба. Во. Страшнавата, канешне, вось нешта сюды ставяць, бо гэта можа скончыцца смерцю. І хутчэй за ўсё скончыцца. Я баюся, іначай не будзе. О, я бачыла, дарэчы, у адной блогеркі ў інстаграме. Карацей, вось такая штука знову папулярная. Вось такія сталешніцы. Гэта капец. Я ў шоках. Яшчэ прышпільна, што яны ў гэтай частцы, я ўжо так прызвычаілася да чацвёртай, што я забываюся, што яны не... Яны тут не аб'ядноўваюцца зусім на гэтых новых штучках. Забылася пра карані. О, добра, мне гэта больш падабаецца. Оу. Пу-пу-пу. Это что такое? Найс. Лядоўня. Не, ну якая нейкая прышпільная лядоўня. Окей, няхай будзе. О, кофемашына, ну я думаю, што яна нам трэба. О, пасудамыйка. У гэтай штукі яна не паставіцца. Шкада. Але яна нам трэба. А то я гэтаму што, свой посуд будзем мыць. Я не люблю посуд мыць. Я не думаю, што... Хаця не, ёй людзі, якім падабаецца мыць посуд. Гэта проста... Мяне, калі гэта зашмат трэба гэтым займацца, мяне гэта бесіць. А, яно само па сабе ставіцца. Ось і дурная.
Ой, Red Bull. Дзякуй вялікі за фолоу на тиктоку. Дзякуй. Я магу гэта павольна рэагаваць, але я бачу калісьці. Так, гэта гарбатнік, але мікросік гэта трэба. Ну, няхай тады мікросік. Мікросік можна сюды пакінуць на пасудамыйку, хаця, напэўна, гэта не дужа бяспечна. Я не ведаю, як гэта тут працуе. Так, гэта гарбатнік. Хаця гарбата, гэта ж меем. Всё. Пакідаем гарбатнік. Ось, кайфы. На месцы наша кухня. Освятление. Не, ну я гляджу на бакавое, увогуле нічога не ставіцца, ну гэта капец. Я ад такіх прышпілаў ужо адвыкла. Так. Ну, гэта мы зрабілі. Так, мы зрабілі галоўнае пакуль што. Ой, прабачце. Всё. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй. Я вельмі стараюся, хаця такое адчуванне, што ўвесь свет супраць таго, каб я была здаровенькая. Вот так, усе кажуць, што я так гэта чихаю. Я думаю, як думаю, мяне людзі запытваліся, ці гэта спецыяльна. Не, я б, напрыклад, насамрэч, напэўна, я б не хацела так чихаць, бо гэта адразу такая чарга кулямётная. Але я ўжо прызвычаілася. Так, нам, напэўна, трэба нейкую канапу, каб свае сракі. Нам трэба на чымсьці есці, напэўна, гэта сюды пойдзе. Давайте, будзе стол обеденным. Объеденным. А теперь у нас Не, я ведаю. Божухна. Не, ну, паглядзіце, які досігн. Ой, дзякуй вялікі, дзякуй. Я намагаюся быць здаровай. Кажу. На жаль, пакуль атрымліваецца, з такім пераменным поспехам. Блін, вось гэта, канечне, так. Гэта такі ўжо стайл быў. Блін, добра, я гэта пакідаю, таму што вось такая футурыстычная тэма, яна ж была даволі на пад'ёме. Ой, так, а што гэта такое? Гэта акуляры
VR-не. Ачмурець. О, плазма. Що ми не заслуговуємо плазму? Я думаю, що ми заслуговуємо плазму. Так не веду, куди її. Во, по-моєму, найс. І аудіоцентр, відомо, тому що треба. О, телефон. Я забула, що тут вельми важно мати телефон. А лепш некалькі ў хаце. Ось тут няхай будзе, ось тут така. І у маім пакоі так само. За Sims 2003. Ну, амаль. 2000 тільки. Так. Блін, ну, треба так. Треба столик. Столик, причіп, такі. Ой, вітанки, Редсан, вітанки. Знову хочеться щось. Ой. Я ще пам'ятаю гэту моду на арыентальныя рэчы, якая якраз з'явілася тады. Ох, часы. Так, усё правильно, гэта палац каманды, пазнішчэй па дапамозе астэроідам. О, гэта танцпол, так? О, так, Bounce My Booty, Dance Floor, так. Гэта трэба нам. Гэта клубная тэма. Добра. Блін, ну гэта надзвычайнае. А, вось на такія столікі трэба ставіць. Зразумела, але мы можам паставіць лепш. Можам паставіць нешта такое. Толькі телефон. Телефон можна сюды паставіць. Найс. А, гэта аларм. Не. О, Бірил. Так, хвилинку. Оба. И хоба. Все. Все. Есть. Так, гэта нейкая стэра багацкая. Яно, напэўна, дапамагае навыкі лепш развіваць. А гэта супраць... О, гэта супраць гэтых... Супраць крадзежаў тэма. Вось гэта нам спатрэбіцца 100%. Таму што гэта у 4-м Сімсе нічога паганага не здараецца звычайна. Ну, рэдка. А тут гэта хардкорная гульня. Ну, блін, нармальная грошы ўжо ўкінула. І 10-ка сышла. Ну, зараз мы знову напрацуем. Просто ўжо не... не гледзячы. Амаль.
Ёсць дыск. Блін, у мяне у хаце, мне здаецца, таксама быў дыск, але не арыгінальнай, ну, не арыгінальнай самой вось OG супер старой Sims. У мяне быў дыск Living Large. Гэта, мне здаецца, не апошняе, адно з дапаўненняў. Але калі гэта true дыск, яшчэ і ліцэнзіённы. Я ніколі не бачыла ліцэнзіённы дыск Sims 1. Там, напэўна, ж яшчэ ну, вось гэта кіраўніцтва мусіць быць, ну, гайд. Ух. Добра, вось гэта пакой Марудзі. Я думаю, трэба... Люстэрку тут няма? Дзіўна. Дзіўна. Гэта можа люстра? Не. Ну, яны ж мусяць быць тут. Няўжо няма? Няма. Добра. А, я хацела столик. Столик, каб на яго паставіць VR-чык. Всё. VR. Найс. Очень ничего. Окей. VR на месцы ўжо можна жыць. Цяпер нам трэба пакой. Пакой Марудзі. Ну тут якая ў іх будзе які ложак, тут не абмяркоўваецца, канешне ж. Гэта база. Хто не згодны, той не шарыць. О, так. А гэта што? Капец. О, вы бачыце гэты стол? Ну, канешне, успамінныя. Навівае. Тут мусіла быць... О, вось такое крэсла. А вось ёсць офіснае. Для сур'ёзных людзей. Увогуле трэба нам 2 стола, я мяркую. Побач, якія будуць стаяць, тому што у нас тут стрым-хата, дарэчы. Нешта набагата. Што яны не ставяцца? Ці гэта перайсці трэба ў рэжым жыцця? Таму што я памятаю, што трэба было перайсці ў рэжым жыцця ў Sims 2, каб яны падцягнуліся. Добра. О, Z-комп. Супер-мега-кудахтар. І сюди супер-мега-кудахтар. Які... Ага, я гроші скончилися знову. Нічого.
Вось бы ў жыцці так, канешне. Трэба, давайте я захаваюся. Захавалася, клас. Бо неяк будзеш крыўдна супер. О! Ой. О, The Sims Making Magic. Бачу, што за дыск. Прабач, не я заўважыла тиктоку. Ну, гэта круто, гэта, кажуць, лепшае дапаўненне. Я нібыта пах адчуваю, разумееце? Ад гэтага дывана. Ля, ну гэта база. Гэта база. Нам трэба. У гэтай хаце мусіць быць такі кавёр. Кавёр. Канапа. О. Дорожка. Будзем па-багатаму жыць. Хаця, добра, я не магу. Я ведаю, што ёй там не месца. Яна мусіць быць тут. Ой. Капец. О. Кветочки. О, вось гэта я ведаю, гэта мусіць быць, гэта абавязкова. І снопчык. Дажыначна. Ой, дзякуй вялікі за ружу. Що б тут такое? О! Гэта на сцену. Гэта просто шмурэна. У гэтых вашых новых сімсах такога няма. І дарма. А, тут нельга павесіць. Нормально, па-чалавецку. Будуць рогі. Блін, я таксама на одну клетачку. О. Добра, будзе вось гэты мем. Ці не? Мабыць, все ж таки ёсць нешта нормальное. Не, напэўна, мем сюды больш падаходзіў. Пасаваў. О, не, о, мем. Клас. Вось гэта тэма. Музыка по другім поле пайшла, а я яшчэ не дабудавала. Але прастору малатка і рудзі мы, здаецца, ужо. Мы ўжо абставілі. Цяпер моя прастора. А, асвятленне. Пу-пу-пу.
О, лававыя лямпы, так. Так, без гэтага аніяк проста. О, так. Кайфуем. Все, нарэшце. Мой пакой. А не мой пакой. Тут яшчэ мусіць быць гардэроб, я думаю. Гэта будильник? Так, гэта будильник. І ён тут патрэбны, тому што тэлефона ўжо няма. Вось такіх крутых. Смартфонаў. Вспомнила слово смартфонаў. Тут не бывае. Таму... О, люстэрка. А, боже, нарэшце я знайшла, дзе яна. Вось нам шафу трэба. Фантастычная шафка. Гэта тое, што нам трэба. Это докладная шафа для рэчаў? Так, клас. О, гэта для коцікаў. Нешта я натиснула, яно нормально посортировалася, окей. О, ксёнжки. Ну, нехай хотя бы будуть. Зробимо вигляд, що ми вельми розумні. Ага, то що? Ага, гайд. По тим, як їжу готувати. Тут може когось тип... А, ні, я зрозуміла, куди це можна поставити. Ось, сюди. О! Креативні речі. Магічна речі. Тортик. Как усіх перетворити на дядову. Співальна тема. Это что, драники? Не, але будем лічыць, что гэта драники. Так, ложек. Мне треба ложек. Май. А те? Авось. Не, ну я так само хочу себе. Нехай буде. Ху-ху-ху.
Ой, вітанки, Міхась. І дякую велике за подобайки. Дякую. Я неяк уцягнулася і забылася, што я на стрыме, і мне ўвогуле з людзьмі трэба камунікаваць. Здараецца. Так, суперкомпьютер. Все, комплюхтер на месцы, грошей няма. Пу-пу-пу-пу. Ну, трошки ёсць. Калі GTA? Не. У меня не так шмат ручак, гэта правда, Рыган кажа. Не, мяне Дзіма Валацуга, мяне не Ксенія клічуць. Мне цяпер стала цікава, адкуль такая думка. Я падобная на Ксенію. Гэта трэба будзе сказаць свой сяброўкі з імён. Ксенія, сказаць, што цяпер я адна з іх. Мяне лічаць таксама Ксеніяй. Ці прыме яна ў сваю тусоўку Ксеніі. О! Я думаю, дзе яна. Во што нам трэба сюды было. Сігналізацыю. О, я хочу собі такі телефон. Дорожка? Что? Блин, я нават не ведаю, як падыграць. Капец. Наконт моих рук, вы там гэтыя. Мяне яна рэальна засталася адна нармальная. Мо, гэта спынемся на гэтым. Я насамрэч думала, вось літаральна учора, пакуль пост мыла, думала про тое, што а можа ўсё ж такі пагуляць у GTA. Мне у Сан-Андрес зайсці, уварвацца. Але я успомніла, што гэта можа скончыцца для мяне для імпульсіўнай пані кшталту мяне, можа гэта скончыцца не дужа пазітыўна. Таму прыйшлося адмовіць сабе гэтай ідэі. О, это не. Гэта таксама. Не запытвайцеся, мне трэба. О, гэта пано. Не, гэта габелян, вспомнила. Вось, няхай тут будзе ляжаць, віселі гэты габелен, ён мне дуже падабаецца. Ага, грошы скончыліся зноwu. Я зразумела, вам падабаецца, калі я пакутую. Вось, каб я яшчэ адзін раз на стрыме руку зламала, вы ж не супраць. Я ўжо ўсё поняла, зразумела, якія вашы сапраўдныя матывы прыходзяць да мяне. Вы спадзеецеся, што знову нешта сабе разаб'ю. Вось не. Не, ну,
Ну, хутчэй за ўсё гэта ўсё адно адбудзецца. Я думаю. Таму што аніяк. О, гэта што? Чыста парылачка? Так, гэта... Няхай будзе парылка. Чаго мы не вартыя такіх рэчаў? Вартыя, вядома. Зараз нас здоблю тут усё. І спадзяюся, што пасля гэтага у Сімаў будзе заўсёды файны настрой. Вось толькі спрабуюць засумаваць. О, божухна. Капец. Фонтан. Няхай будзе. О, яшчэ фонтан. Добра, аднаго ход, напэўна. Так, я светильник сабе не паставіла. Як не хочацца, каб было цёмна, было срацца. Калі будзе цемра, настане ночка. Гэта на вуліцу можна паставіць. Але добра. Не хочаш? Я не хочу разбирацца. Чаму не? Клас. Все, захоўваемся і нарэшце гуляем. Увільгатняльнік. Ну і добра. Вільготная скура гэта вельмі важна, потому што вось у мяне таксама вось такі маленечкі увільгатняльнік. Я сплю яго уключыўшы. Ну, яно працуе там, ён працуе гадзіны 2, а пасля вырубаецца. І я, калі пачала такім карыстацца, скура, ох, просто супер-мега кайф. Яна стала лепш. Моя падлеткавая я просто ахуела з таго, якая яна ў мяне зараз. О, ну ўсё, пагналі. Ну шо? Так. Куды ты ідзеш? А як жа цалавацца? Адразу. Ну, давайте комплімент паціху зробім. Будзем. О. Баема можа ўзяць пасылачку. Поле гэтае любуецца. Любіцца. Ну што, это talk about interests. Зараз мы яго спакусім. Не, ну слухай, я Алекс Шадоу, я табе скажу, я таксама люблю больш другую частку. Першае, ну гэта больш у мяне тут перспектыва больш асабістая, таму што я гуляла у другую частку значна больш. Першую я амаль не застала, а ўжо ў другую гуляла вельмі шмат, таму яе я люблю просто бясконца, жыць не магу. Яна просто ачмурэнная. Давайте я асвятленне ўключу, бо я бачу, што так, тут зялёны, я ўключу блакітны. Ось, то ўжо пацямнела. Вочы крыху б'е. Як можна гуляць у плейбой падлеткам? Гэта, напэўна, нейкі жарт, але я яго не разумею.
Labara tidina mata, a carabana zaba, Так, що у вас там? sting, tarlabaru nima. Ми ще навіть не сябри. Але мені здається, можна поспробувати посмоктатися. La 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 ta da. Moller the bit of the bonk, a butter the tonk, a kiriku, and a shoe, and a third of one. А. Оу. Оу. Поехали, все. Флирты, погнали. А. Ты это... Я не гуляла. Гэта, напэўна, гэта па ліцэнзіі гульняць ці што? Стоп. California. Все. Мы гэта любімся. Ну, ўжо 39. Бачыце? Я о. Так, романтычны пацалунак. Глядзіце. Уф, боже, на што робіцца? Все, яны закаханыя. Кіса. Это... Все. Каханне. Ей. Памятаю до сих пор, як свой сяброўцы падарыў дыск другой частка на дзень нараджэння, а там плюс там былі ўсе DLC. Ой, клас, клас. Я думаю, яна была супер шчаслівая. Якая ліцэнзія на гульню ў Беларусі у канцы нулявых? Ну, слухай, напрыканцы нулявых ужо можна было набыць ліцэнзію. Ты што? У сэнсе на пачатку нулявых гэта яшчэ, адзінкавыя, напэўна, выпадкі былі, а напрыканцы нулявых ужо абсалютна не. Так. Значыцца так. Всё. Значыць, па-першае, нам трэба ў жакузі. І Рудзе трэба ў жакузі. Яна вельмі нагадвае Sims, але там асноўная задача ствараць усё без плейбою. Ну, лагічна. Дзякуй, што распавёў. Ну, у мяне, мне падаецца, у мяне прынамсі адна ліцэнзіённая гульня. Ну, у тым сэнсе, набыць, я памятаю, што у Берасці, у ЦУМе, ці гэта гум называлася, ўжо не памятаю, ну, карацей, там можна было, там была крама, дзе прадаваліся ліцэнзійныя гульні. Але, вядома, мы туды прыходзілі чыста паглядзець, што новенькага выйшла, і пасля ісці ў праверанае месца, дзе мы куплялі піраткі. Але мне здаецца, што некалькі ліцэнзій у нас ўсё ж такі было. Я памятаю, у нас Flatout была ліцэнзійная другая. Там вось гэтымі са старфорсамі, гэтымі. І... О, я памятаю, што мне знаёмая давала пагуляць у Барбі салон прыгажосці. Таксама ліцушну, вось гэтую са старфорсам. Боже, старфорс гэта ябаны. Я памятаю, вось гульня браці пілоты, тайна клубу сабакаводаў, вось таксама была ліцэнзіённая.
у нас сястра вельмі любіла Sims. Ой, ну канешне. Мне здаецца, усе гулялі ў Sims у той час. Гуляю за... А, ну так. Лагічна. Цікава было паглядзець на гэту гульню. Рудзі, а ты што не гэта? Ед ін. У нас тут справа. Ты хто? Сільвія, Мары, Фрэнкі. Добра, гэтымі справамі, відаць, буду займацца я. Рудзі, давай, не сачкуй. Каже малаточак. Вось у нашым альбоме сямейным цяпер ёсць. Всё. Што ж, хлопчукі. Ну гэта... Смактацца будзеце ці не? Ці вы просто будзеце сядзець, пярдзець? Слухайце, паходзе нічога нельга зрабіць у жакузях. О, ты хто такая? Я цябе сюды не запрашала. Ну добра, ты хто такі? Гей, што я нічога не магу зрабіць? Ага. Чаму? А, я не на тым паверсе. Не, ну слухай, гучыць файна. Беларускі пераклад чаго? Сімсоў? Не, ну вось это хаця б чыляць. Вось. Тут без праблемаў. Мужики чылюнькаюць. О. Блін, вось чаму я не магу ўключыць гач зараз? Уяўляеце, што будзе гач, окей? Хаця, мабыць, у мяне у гэтым ёсць. Пачакайце. Ці ёсць у мяне нейкая гача у Spotify? Я придумала лепш. Я просто поднесу до микрофона, мы будем разом слухать. Такие часы. Ой. Ці гачі. Ось, улюбёная. Вы чуете? А. Напэўна, не дуже. Бо у мяне ж гэта шума падаўлялка. Зараз. Гачи. Что-нибудь ёсць у Spotify гачи? И чему чипак? А вось, у нас есть лоу-фай. Ой, цудоўна, поехали. Ну вы хоть нешта чуеце, спадзяюся. Поехали.
М. Oh, Grandma is a blue banana. Так, треба помити Руді. Оу. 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 О, котка, там котка. Так, богема. Займайся коткою. Покуль ми тут займаємося справами. Так. Все. Кіс. Хутенько. Ви у самий правильний момент подрубились. Як буває, так і зосталася. А я не вже, ну гэта саме, так? Бац. Мгм. Добре, нехай там любиться. Я з коточкою буду гуляти. Мої пріоритети у житті прості. Ось покуль там мужики любяться, я буду собі спокійно гулятися з коточкою. М. Ой, ну я м'яка. Можна її забрати? Так, добре, що там у мужиков. Нормально. Добре, можете вилазити і їсти до ложку. Ходите вибровать. Что было чутно? Музыка? Я ее про Spotify подумала включить. Але тут лоу-файчик таки. Могу... О. Ту-ту-ту-ту. Не чутно? Котка. Так, хлопчуки, вибруйте там. О. Хей, Руді, хто вібравать пойде? Ну що ви там гэта? Арррр. Я не голий, а капець. Уже не. Ой, коточки, тут стало больше коток. Так, так.
І цябе чорненькая, і она яе завуць Калі. Так. Schwa, blicke, blicke. Blicke. Kusu. Мяу. Kusu. Так, Duzu, baduzu. Buzi, budaku. всё, мяу. Мяу. Mismo. Preto, puf. Kirbu. Oh. Мряу. Блін, ні. Я захотела заблочыць... А, добра, я хаця б усляпу магу гэта рабіць. Добра. Я захавалася хаця б. Добра, тут я не памятаю, куды мне клікаць. Таму... Фуф. Дароў, дароў. Вось так, я сама сябе падлавіла. Одна памылка, і ты памыліўся. Спадзяюся, што захавалася гульня. Ой, дзякуй за ружу, гуляйце за падабаечку таксама, дзякуй. Ой, добра, пакуль я тут. Вось я хацела вам паказаць свой твар. Вось ён. Я чую, што ён прыпухшы ўсё яшчэ. І не ведаю, ці будзе бачна. Вось з гэтага боку. Мне здаецца, бачна. Тут нармальна, а тут не. Ну, няроўны твар. Бачыце, што ў мяне вось тут некая сківіца дадаткова з'явілася. Так, я ў чацвер выдаляла, ну як я, хірург, выдаляў мне зуб мудрасці унізе. Мабыць, і вам і не бачна, мабыць, гэта я просто бачу, тому што я на сябе ў люстэрку часцей гляджу. Прынамсі, калі зубы чышчу. Але непрыемнае гэта ўсё. Добра, што хаця б сёння ўжо можна паесці ежы звычайнай, што ўжо можна. Бо я 2 дні ела чыста такія смузі і дзіцячыя кашкі, і ну не кашкі нават, а вось гэтыя фруктовыя. І я так стамілася ад гэтага. Мне пад канец учора я ўжо не магла, мне так хацелася проста ежу, якую можна паперажоўваць. Таму што гэта вельмі важна для пачуцця насычанасці. Сам працэс. Таму... Эх. Ну, сёння я ўжо замовіла... Я ўчора, у прынцыпе, я не вытрымала, і ўвечары я замовіла сабе з мака бургер і бульбочку, тому што я зразумела, што я не магу. Я паміраю. Так. Flicka. Flicka, flicka. Ну, я захавалася, Ah, походу. si, bla, bla, blu, blu, bla. Flulla, wait, glad, flicka. А, не, гэта малаток. Я кірую малатком, я хачу кіраваць. Богемай. О, я пайшла ў сральнік. Kissy, bla, bla. Flick, flick, flick. Вось я. Oh, zoek, blu, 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 blu. Рррр. Zo, bla, bla, bla. Pretty Jackalos. Ось нельга яе замацаваць.
Кого ў дзяцінстве ты баяўся? Дузу-бадузу. Я не магу прагартаць вушэй. Ці магу на тэлефоне, напэўна, паглядзець чат. Адкуль у мяне ўжо там смецце, матка боска. О, вось што я не паставіла. Я пра гэта памятала, але паставіць усё адно забылася. Трэба урну. Што не маня ўжо. Дзе? А, вось сюды чыста? Няўжо няма мажлівасці паставіць. О, колодзеж. А, дантыста, ну, усе ў дзяцінстве, мне здаецца, баяліся дантыста. У мяне не было праблем з зубамі ў дзяцінстве, але я баялася на усялякі выпадак, але не па-сапраўднаму. Зноў дзякуй за ружу. А ты, о, гэта я разумею. Мне шкада арэгана. Я не баялася ў тым сэнсе. Мне зноў ж у гэтым сэнсе пашанцавала. Але я разумею, пра што ты кажаш. Таму што зараз я ўжо не хачу хадзіць да афтальмолага. Так сабе працэс не з прыемных. Добра, я хачу сабе кіцю. Нават не так. О, это что такое? Гэта для коцікаў, але для тых коцікаў, у гаспадароў якіх ёсць грошы. Так. Коціка яшчэ няма, але гэта не значыць, што я не куплю ўсё для коціка, якога яшчэ няма. А яшчэ трэба ўсё ж такі сігналку і сюды ляснуць. Не гэта. Цяпер можна гуляць далей. Яна вылецела, калі я спрабавала засейвіцца. Гэй! Ой, столькі разоў да і хадзіў, што ўжо не баюся даўно. Я нават не ведаю, радавацца ці спачуваць. Ну, нічога не захавалася, нічога. На шчасце, не паспела нічога значнага зрабіць, таму... Так, я хотела поставить алярму. Алярм сюды. И алярм сюды. Дай заховаться. Найс.
Ностальгія, так ностальгія, ну. Все вилітає, так і мусить бути. Канон, блін. Все, мяв. Гуляться з котиками. А, мені комфорту замало. І енергії вже не то, як обшмати. Що там у їх жерті хочуть? О, Руді собі вже щось замутив. Hop, lekker, lekker. Claro. О, нехай молоточком погуляється. Et voilà. Ой, котики. Ого, щось там Руді собі приготував, звісно. Очмурець. Hey! Yeah! Ow! Ow, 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 ow! Став на дорозі. Молоток. Пробач. Дай пройти людям. Блядь, що ти прийшов у прибиральню жерці? Нормально? Так, треба його вигнати. Нешто ён тут занадто шмат. Say goodbye. Wave. Всё. Во, место для меня не... А, не, это левая некая пани. Ее можно так само. Ну, новая утилита з'явилася, можна імпортувати. Ти пропустив сьогодні хампер. Але для тебе я полтору. Так. Ну и свинота. Так, а что? Почему мне это показывает? Окей. Новопок. Ну и пофиг. Культом Руді відпочиває. Во, так, поїмо. Куди? Не-не-не. Это сеанс комфорту не для тебе. Ночь. Так, а що вона тут робить? Сказали. Спердаля. Все, вона спердальнула. Ось. Все. Ось контент. Знову музику включу. Я тут назирать буду. Капець боєма, ніякого сорому. Іди, тобі спати треба. Куди? Куди ти йдеш, молоток? Куди? Куди? Ні. Вернися. Добре.
чым спіць тады. Дзе богема? Ну добра, хаця не, спі далей. Що ти прочнулась? Виспалася? Не-не-не. Богема, нам треба погуляць у новы кудактар, якое есть. Добре, придется прибраться. Мне якась єнота покинула. Не хапає шафочок ніяких. Бля, окей. Де яшчэ бруд? Ага, ось воно. Капздец. Вось і запрашаю гасцёў. Хто? Так. Гэта Эль Бандито. Гэта расізм. Ксенофобія. Ну давай. Выгоним. Шу. Watch, watch, watch. Уш-уш. Ніяких сулсуль. Толькі уш-уш. Ну так. Ну кажу. Ну зараз будем есці. Ну слухай, тут у гэтай гульні існуюць аднаполыя саюзы, таму гэта па-першае. Па-другое, быць з мозгамі, мне здаецца, можна заўсёды. Асабліва, калі ты дарослы чалавек 25 гадоў таму ужо быў. Я не ведаю, мажліва, мне так проста трындзець. Хто яны там? А, у сэнсе саюзы? Аднаполыя ў Сімсах? Ды вось з першай часткі. Самыя першыя прэзентацыі яны там былі. Гэта база. Яна ў свой час папулярнасць набрала там на канферэнцыі, таму што там убачылі, што там дзве жанчыны смокчуцца, і ўсе такія: о, хайп, хайп, let's go. Вось, там база. Не па правільнай прычыне, канешне, разляцелася, бо гэта сексуалізацыя, але добра, што яно тут ёсць. І далей на ўсе астатнія часткі распаўсюдзілася.
Ну що, все, Богема, ідем, треба у гульки гулятися. А ніяк шукати працю. Ага. Що ти фырчиш? Кот відчування, ніби тобі не хочеться у гульки гуляти. Ну що я не гуляю там? Ну тут особливо не розглядіть, тут тільки які об'яви показують і все. Пыщ, пыщ, пыщ. Так, і капець у мене срака. Мне така ж на ній не вельми зручно сидіти. Низкополигональная. Все, геймерка нагеймерилась. Можна сидіти спать далей. О, Рузи отказывает. Hurrah! М, Huh? То бок праз гэта некі рофл, я не зразумела. Всё. Ходи есці. Як там? О, молоточок прачнуўся. Нейкія голыя сцены. Так, пачакайце. Не падабаецца. Трэба нейкіх прыгажосцяў навесіць. Дзе тут нейкі якая драпіроўка ці нешта такое, ага. О, клоун жудасный, класс. Все, класс. Ну, можливо, можливо. Why no one would Ось назад. У меня навыков нема ніяких. is gonna love understand. Нічого у інвентарі. Down. It's a only progress. You know what's that? Там молоток просто утикає. Все. О, все, нормальний. О, можна переапрануться у хай фешн. Так, молоток, покажи хай фешн. Ля, ну ён. Показав. Фешн. Докладно. Understand. Why no one would die?
Блін, я не могу перакласці irresistible, хотя я ведаю, што гэта значыць. Неадцягвальна. Богема атрымала 1 поінт харызмы. Вы заўважылі, якая стала больш харызматычнай пані? What's that right? Kim Rogers and man, what is time? Huh. Hmm. You know, who in I'm laying can. Ніяких тренувок, Рудзі. Якая спартоўня. Не, ну спартоўня гэта файная тэма, малаток. Абавязкова трэба паспрабаваць. Зараз будзем назіраць іхняе ток-шоу. Ой, я не люблю хадзіць, Рудзі. Не люблю. Всё, адчапіся ад мяне. А як наконт плывання? Я лепш просто каву посижу, попью. Все, вось поговорили, не асабліва яны поговорили. Добре, молоток. Іди гуляй у VR. Яшчэ один скилл. Скилл point. Все, класс. Все, натрындзелася. Энергии мало, можно спать. Не, треба ў прыбіральню. Вроде пошел в срань. Богема, не, стой! Иди. Иди уже. Дай дамі посерать. Дякую. Можеш ось сюди пойти. Богема, ну уже посцити, нормально. Вітанки, Шаграэль. Да, блядь, дайте поссать нормально в этой хате. Молоток, я зразумела, нам не хватает сальников. Молоточек, молю, прошу, посяди крыху тут. Дай посрать. Матка боская. Что там роешь, моешь руки, все отдашь зараз срать. Молоток, ніяких ссать. Ось, иди до Руді. А, все, свободно. Иди дай бузьку Руді, не замінай богемі, ну. Ай, он так сам. Куды? А ты не хочешь это? Не настолько ты и хочешь, коли ты цураешься. А шо ты? А ты кто? Ти хто? Ти хто? Ти що тут робиш? Ти хто такий Елден Рінг?
Так тебе не той, кого запрошали. Ты кто такие? Капец. Блин, боема, ешь. О, ні, іду сесть. Боєм, блін. Якое, куди? Don't Всё. swallow in no air. Все, пішов отсюда. Maar laat me. О, ніякої кави, каже Руді. Ніякої кави у гэтай хаті. Про що вони там яшчэ трындзець будуть? Кава. Люблю каву, Руді, каже Малаток. Есці вельмі таксама файна пад ежу, кава ідзе. Цудоўна. Я пад ежу, ну ты яшчэ скажы, што з піццай еш. Фу. Ну так, і з піццай. Усё пад каву ідзе файна ежа, гэта супер ачмурэнная тэма. Блін, ну нельга есці піцу, гэта такі крынж, кажа Руді. Ну просто фу. Як у вас погляди не супадають, спадарства. Вось гаўно. Пажраў і за сабой не прыбраў. Всё. Валі. Papa. Papa. Всё. Уч. Ну просто пипец, что Ну. Что такое? Ема, иди спать. Хотела сказать, і реально, можливо, треба йти спати, але ще 6 нема. Ось тут. Я живу. О, так, треба наймати покойок. Треба було б Брунхільду, але там же, напевно, треба спочатку свій скіл намаксити. Не ведаю. Зараз. О, гэта, напэўна, нам трэба... Зараз. Гэта ж не проста гэтае. Так, па-першае. Дзе газета? Гэта мы ресайклім. А вось гэта мы чытаем. Так і що, ти нічого не прочитав? Читай давай. Это я так сплю, капцы. Що ти, молоточку, засумував? Ході гуляй у комп'ютер. О! Вось, батлер. Нам треба одразу батлера.
і піцу. Хотів. Ну і звуки ти видаєш, Руді. Ну я. Нам треба кудись у гори, мені здається. 500 у день нормально. Thank you, молоток. Де колеса? Треба кудись. Блін, ну. Все. Есть там Китти, я слышу Китю. Гэта Китя. Аристотель кличуть Китю. Так. Стаємо. Wake the fuck up, богема. У нас є котик, якого треба погладити. І ще котик, якого треба погладити. Біжим. Ну я розумію. Ну, здарається. Все, не это. Иди котов гладь. И молоток стомился. Ну, поспи. О, мені навушник заключився. Хвилинку. Чого тут відключився? Блін, ну що, треба заховатися і альтабатися. Ой. Ну, як вам ваше разум? Блін, не змогла підключитися. Ну, давай. Угу. Клас. Музика на місці мусить бути. Угу. Фуф. Ніяк мене напружує, що я нельга альтабнуть. Это ніяк зовсім не ок. Ой. Мяу. Так, плюс котик. Чтоб там не робилося. О, яны... Это сябруки. О, Ваглс. О, божухна. О, не, куди молоток? Ти що, это, лясну? Бля. Все, ось, бачите, все, конец. Ой. Просто простое, что у меня два монитора. Крыху перейти за перший монитор на другий, все, капсдам. Цікаво, а жаніть Руді молотка тут можна? Я б прапанавала яшчэ паспрабаваць пасля пагуляць у Sims 2, але я баюся, тому што я ведаю, што гэта адразу на 5 гадзін.
Вось, я не готовая до таких масштабаў стрима, до таких памераў. Так, спорк. Погладить. Ваглс? Я хочу ваглса. Як котиков собі придбати? Et voilà. Мяу. Божухна. Ваглс. Давай. О, так. Треба з їм посібравати з Ваглзом. Pretty Jackalopes. Sumo. Так. Треба поки посібравати з Ваглзом, і напевно я можу забрати його до хати. Я б усіх забрала до хати, вони всі такі солодкі. М. Shishfu. Oh, shishfu. Schwa, plicka, plicka. Я ще спайк. Plicka. Kuju. Уйди. Tulu. А, я вспомнила, тут можно спамить одно и то же день, и всем похер, потому что гэта пасля толькі з'явілася у трэцяй. Listo, flicka, flicka. Kuju. Kuju, valu. Бля, пес. Не, иди в сраку. Plicka. Kom, plicka. Pretty Jackalope. Добрый каток. Добрый каток. А лепший каток. Voilà. Ой, так, найлепший каток. Все. Гуляемся до всю ночь. Не, я его обудила. Не, я хочу сябравать. А, все, и он захлебился. Все, иди спать тогда. Что я могу сказать? А, не, уже прочнулся. Так. Ваглс. Гуляться. Гуляться. Я потребую тебе у своей хате. Тому мы будем гуляться. Listo, flicka, flicka. Kudush. Ой, Rab, супер zoom, китя. Froom, plicka. Я спадзяюся, гэтыя ж хлопчыкі там раду даюць. Так, дзед, карацей, ён просто абалдзее. Дурэе ад гэтага джакузі, вы просто паглядзіце. Ён просто дурэе. Мне сёння малыя каточкі не давалі спаць, бо прыходзілі пасярод ночы, калі я спаў, ты калі сяпыцамі меў твары. Я разумею, што гэта, перашкаджае спаць і ўсё такое, але... Што то? Гэта так мило. Я вспомнила, что у меня есть водичка, и я ее не пью. Ой. Нормально. Так. Только не кажите, что мне наушники знову. Яны знову отрубились. Ну. Нормально. Ну, короче, ён балдзее. Молоточек спіць. Ну, тут еще зроблено так, что ты не можешь... Ну, тебе не хапае энергии на целый день.
relatable, але Bulla. не збалансовано. Schwa, flicker, flicker. Flicker. Kuju. Where? Kuju. Duzu, baduzu. Узі-падузі. Here where we move. Swap Carala. Carala. From Unapar. Please stop, flicker, flicker. Фліка-фліка. Woo, woof, plumu. Kromplicker. Kromplicker. Так. Добре, добре, фліка. Pre-team, Jackalopes. Годне клуб. Добре. Kuju Valu. Годне кацаур. Frumplicker. Frumplicker. Mismo Prayer Puff. Pierrot. Oh, Pierrot. Там были маленькие бискетсы. Так, а я могу уже тебе забрать? Не? А, Ooh. О, хтось це з'їв, поїв. Зайшов в хату, поїв. Please stop, flicker, flicker. Gudus. Rad Zul Tulu. Kromplicker. Kromplicker. Вось гэта вось яны стресс, Waggles Cat. Zoutmoest. Oh, if he moved to move with thee. Hoe komt ze? She's full. Oh, she's full. Schwab, flicker, flicker. Flicker. Kuju. Kuju valubo. Frumplicker. Frumplicker. Так, Hep fam. я ходжу і гуляюся з котиками. Pretty. Ой, все дренно. Але що? Ми далі гуляємося з котиком. О, Трікс! Я можу навчити уже котянятка трюкам. Так, Котя, Schwab, давай flicker, flicker. сябраваць. Flicker. Kuju. Уйди, уйди. Kuju valubo. Frumplicker. Frumplicker. Mismo prayer to puff. Pierrot. Oh, noch Pierrot. Мгм. From Unapar. О, ми сябри! Jackalopes. Oh, wow, sumo. Ми сябри тепер. Duzu, baduzu. Hoezie voor dat goed? Zout. Так, я можу тебе забрати до хати? Блін, як тебе забрати до хати? Все, я опошнее взаимодеяние и идем спать. Blikker, blikker. Blikker. Kuju. Et voilà. Oh, fuck, slupper. Here and where we move. Fitum batsitu. Kuju. Мяу-мяу. From Unapar. Ну все, иди спать. Так, Руди, якой холеры ты спишь у моим ложку? А ну, сиди отсюда. Тебе мужик есть. Вагон, сиди. Ты теперь со мной живешь? Мы теперь сябруки? Дед, не это.
прийшов спаць на чужым ложку і яшчэ нешта яму не падабаецца. Баема, спі. Всё. Будзем спадзявацца, што Ваглс нікуды не падзенецца за гэтую ноч. Так. Я не высыпаюся ніколі. Ну, мы тут усе такія, ось. А молоточку нормально. Мы прачынаемся тут. Жесть. Паміраючы. Добра. Давай муцінам сняданак. О, не-не-не, цалавацца, гэта так. Хутенька. Яны закаханыя. Однозначно. Куди? Да що таке? Що це за хуйня? Да, блядь, в сенсі. Що за... Божухна. Що? Занадто шмат поцілунків, я зрозуміла. Занадто жорсткий поцілунок пропонувала. Боже. Ні? Блядь, ну що відбувається? Піпець. Да, бля. Все, ясно. Кохання не буде. И он не в настрое. Пипец, молоток, ты шо? Жесть. Можливо. Это хлопчики. Успокойтесь, вы ж кохаете один одного. Що робиться? Не. Вам уже готують їжу, молоток. Готують вам їжу, успокойтесь. А, я до котика мой шла. Где мой котик? Hi there, Bubble. Called up Manhattan. Garau. 8-9 at Lama 9.
Все, есть взяли. Хідау, хімора, О. тіті. Мир во всім свете, каже Руді. Мирное небо. Молоток. Я супроць мірнага атама, калі ты гэта маеш на ўвазе. Не, я пра мір ва ўсім свеце. Не, я не люблю мір ва ўсім свеце. Тады не будзе доты. Ну, а як наконт кветачак? Не, а давайте пра мірны атам далей. Мне цікава. Ніякага мірнага атама, толькі забіваючы. Але будуць ядравыя хімічныя дажджы. І малаток зліўся з размовы. О. Давайте уключим роз. Ей. Ой, дзякуй вялікі за падабаечку, дзякуй. О, каточек прыбег. Гэта спорк. Спорк файт каток. А дзе Ваглс? Так, я хацела зганяць яшчэ ў горад нейкі, паглядзець, што там адбываецца. Ну, давайте вось богемай і зганяем. Пераапранемся ў High Fashion.
Мне вось што цікава. Не ў гэтай частцы, але я думаю, можна нагугліць. Мусіць быць такі код, няўжо яго няма? Так, дзе? Няўжо няма? Походу, не. Няма такога. Ага. Ну, такое. Окей. Будем неяк без яго выжываць. Трэб... Ось. Так, я хочу поехать у студия Таун. Magic Town. У студия Таун хочу. А что? А, где гугульни? А где гук? А гук няма. Цікава. Яшчэ один баг. Ну вось, значит, гэты каток унутры. А дзе мой улюбёны каточак у рысачкі? Вось няма яго. Добра. Зноwu перазайду. Гэта капец. Не, гэта, конечно, файна, што яны там нешта пафіксілі з тым, што гульня раней увогуле не запускалася на сучасных сістэмах. Але гэта што, няўжо сапраўды гэта ўсё? Гульня, а мы показываться на верлей будем? Будем, как и было. А, так. Fashion opportunities. Шопинг. Ей.
Ну, давайте шопиться. Fanatest. Вон якась селеба йде. Ось тут написано купить. Что я куплю, заплативши гэта гроши? О, вітаємо у студії Таун. Я рекомендую розпочати свою вандроўку з адкрытага мікрафону ці з караоке, калі табе такое падабаецца. Ага, але калі ты не падпісана, не крыцей, калі ты няма дамоўленасці з нейкай агенцыяй талентаў, то маі перформансы не будуць уплываць на маю папулярнасць. Окей? Мы можем купить хай-фэшн аутфіты. Так, що тут у нас ёсць? Ну, вось гэта выглядае няблага. Ну, можем паспрабаваць узяць. Het is kwaad, hè. Hij bereidt niet weer. Die spelen uit. А що тут ёсць? Гэта тут всякие фэшн-шоу. Окей, прийнято. О, блін, треба Треба було записатися з некой агенцією, і була б уже зорка. О, їжа. Йдем. Некое место, конечно. Матка Боска. Що робиться? Ой, а кавусю тут нема дзе випити? Було б вельми файно. Походу нема. О, суші. Добре. Суші гэта таксама няблага. Няўжо кавусі няма? Это что такое? Все, поели. Поели криху. Что там отбывается, блин? Боже. Гуки, конечно.
TikTok или что, тут ніхто не ябецца. Ну, з таго, што я ведаю. Зараз, у гэтым самым моманце. Усё нармальна. Гэта проста гульня, ну добра, не зусім. Напэўна, яна была дзіцячая, але гэта гульня, якой 25 гадоў. Ок, так? Што з такімі гукамі можна рабіць? Капец. Ik de roken en vanuit. Ну, тут хотя б машины ездзяць у адрозненні ад чацвёртай. Хаця б нейкая ёсць ілюзія таго, што свет жывы. Jullie man. Ah, jullie beneden. Aha, dit je die. Wat zit er la? Ik chingo leest het aan. Бачыце, прыязджае аўтобус. Ой, дзякуй вялікі за падабайкі. I'm the guy. Дзякуй. Every an hour. Хаця б бачыце, нейкае жыццё адбываецца, як калі параўноўваць з чацвёртай. Ой, цмок, без праблем. Го. Спадзяюся, гэта будзе пытанне, на якое я ведаю адказ. Які спорткар. Блин, хочу Sims 2. Там можна было спорткар мець. Yeah, bleeding. You know. І все. Где подшилить можно? Не, нигде. Все, не працує. Блин. Як у гэтым сусвеце працуе некраманта? Ці ёсць там такі від магіі, як да яго ставяцца розныя людзі і як ён працуе навогул? Некрамантыя у гэтым свеце ёсць. Яна трошкі своеасаблівая, але так. Дарэчы, пра гэта падрабязней якраз распавядаецца ў 4-й частцы. Некрамантыя працуе такім чынам, што яна увогуле не зусім пра цела, ну, добра, окей. Можна яе падзяліць на два варыянты. Некрамантыя, якая узаемадзейнічае выключна з целам і выключна, хаця не, напэўна, з целам не тое, каб дужа папулярна, карацей, сэнс. Некрамантыя працуе праз духаў і дэманаў. Карацей, ты можаш карацей у мёртвае цела запрасіць духа альбо дэмана. Яшчэ ёсць варыянт, дзе ты гэта цела можаш паспрабаваць, ну, не тое, каб рэаніміраваць, а перажыць нейкія ўспаміны, каб іх пасля адтуль, ну, даведацца чаго-небудзь, или паспрабаваць прыманіць туды душу там чалавека, асоба, якая жыла ў гэтым целе. Ой, дзякуй за ружу. Так, карацей, гэта ўсё працуе не ад цела, а ад эфемерных вось гэтых рэчаў. Вось, як да гэтага ставяцца людзі? Негатыўна з большасці. Мне здаецца, што да гэтага пазітыўна ставяцца толькі ў такой дзяржаве, як Нівара. Нівара — гэта краіна,
Ну, мабыць, яшчэ ў Рывейне, добра. Нівара — гэта краіна дзесьці бліжэй да поўначы, хаця б я сказала, напэўна, ў цэнтральным Тэдасе, якая славіцца сваімі драконаборцамі і павагай да вось гэтыя навукі, звязанай з некрамантыяй. Вось. Хаця насамрэч некраманты, яны збольшага там патрэбна, іх вучаць у крузе, ўсё як мае быць, ну то бок, ну коля, карацей, што яны атрымліваюць вось гэтую сваю некраманскую адукацыю, але ў гэтым ёсць сэнс, таму што яны пасля займаюцца тым, как вось абараняць завесу-то насамрэч, не завесу, вэлюм, вось, каб абараняць вэлюм і пускаць духаў, якіх трэба, якіх не трэба не пушчаць, і абараняць увогуле сусвет ад дэманаў. Вось. Таму што дэманы, вядома, яны любяць усяляцца ва ўсяляка, і яны не бачаць розніцу між жывым і мёртвым насамрэч. Вось. Такія справы. Ставяцца да гэтага файна толькі ў Нівары, дзе агулам гэтую штуку практыкуюць і вывучаюць. І, напэўна, я думаю, яшчэ крыху файна да гэтага могуць ставіцца ў Рывейне. Я пакуль, мне здаецца, не было размовы, дзе я магу гэта дакладна даведацца, вось, але я думаю, што яны могуць да гэтага ставіцца окей. Прынамсі, да аднаго персанажа з Нівары, якога я бачыла у серыі, людзі з Рывейна ставіліся вельмі даволі пазітыўна і з вялікай павагай. Таму я думаю, што там нармальна да гэтага ставяцца. У Рывейне там асаблівасць іхняй культуры ў тым, што яны ўзаемадзейнічаюць з духамі таксама, іхнія магіі, яны працуюць такім чынам, што карацей, яны менавіта размаўляюць з духамі і дэманамі і ўпушчаюць іх у сябе, звычайна духаў, на шчасце. Вось, таму ім нармальна вось гэта ўсё, што адбываецца. Вось, я думаю, я спадзяюся, што я нармальна патлумачыла. Вось. Карацей, некрамантыя можа працаваць у некалькі бокаў. Гэта можа быць вось злая некрамантыя, так бы мовіць. Гэта калі ёсць ужо целы, ты ў іх запускаеш нейкіх дэманаў, ці там мелкія вось душы, і яны, вось гэта будзе армія шкілетаў, якая агулам за цябе там ваюе. Вось. Гэта не значыцца, што яны ўсе будуць супергрознымі дэманамі, не, таму што ў іх там таксама ёсць свае віды і іерархія. Вось. Гэта раз. А па-другое, вось ёсць яшчэ опцыя, дзе ты ўзаемадзейнічаеш менавіта з духамі, то бок не агрэсіўнымі гэтымі эмоцыямі. І ты можаш вось таксама іх пускаць у сваё цела, ты можаш упусціць у цела мёртвага чалавека. Ты, у прынцыпе, вось за духамі, якія калісьці былі жывымі асобамі, таксама можаш з імі звязвацца вось такім чынам. Всё. Я спадзяюся, што я не заблытала. Мажліва, я проста сама да канца не разумею, але вось такія справы. То бок некрамантыя неадлучна ад дэманалогіі. Духі — гэта звычайныя душы людзей за магільнага сусвета, ці толькі прывыды, ці нешта іншае. Духі — гэта нешта іншае. Карацей, справа такая. Духі, у іх таксама ёсць іерархія, не толькі як у дэманаў. І некрамантыя, яна адлучная ад дэманалогіі, таму што некрамант у тэорыі, нават калі маг, ну, чараўнік, ён некрамант, ён можа, напрыклад, увогуле не сутыкацца з дэманамі і не супрацоўнічаць з імі, хаця ён мусіць, ну, ведаць пра іх існаванне і асцерагацца. Вось. Духі — гэта больш складанае пытанне. Духі — гэта нешта іншае, таму што духі — гэта вось як злыя і нязлыя духі. Ну, кожны дух, ён першародны дух,
гэта карацей вось гэтыя самыя духі эмоцый звязаныя. Вось, то бок, напрыклад, дух справядлівасці, дух злосці, дух, не ведаю, шчасця, дух цікаўнасці. Яны, гэта вось першародныя духі, якія і былі духамі, і застаюцца духамі. А ёсць вось духі-прывіды, якія ўжо належалі, ну, вось, нейкай асобе жывой, вось. Яны адрозніваюцца, вядома, кшталту вось гэтыя першародныя духі і духі вось гэтага другога парадку, якія належалі іншым людзям. Напэўна, буду называць іх прывідамі, але ўсё адно я б не сказала, што яны вось прывіды, таму што прывіды, мне здаецца, гэта вось тое, што яны так на магілах тусуюцца і ўсё такое. А гэта вось проста іхняя, ну, як эсэнцыя таго кшталту, напэўна. Таму што я нават не думаю, што ёсць замагільны сусвет у Драгоназе. У тым сэнсе, што там, прынамсі, у жыццё пасля смерці, напэўна, лічыцца, што душа вяртаецца да цені. Вось. Блін, я забылася, мажліва, гэта па-іншаму працуе. Але мне здаецца, што душа вяртаецца да цені, там, дзе ўсе вось гэтыя духі-дэманы абітаюць. І трэба падаследаваць гэтае пытанне. Мажліва, я зараз нахлусіла. Але мне здаецца, што неяк так. Карацей, некраманты, яны проста могуць звязацца з гэтым вось эсэнцыяй іншай асобы у цені і праз свае здольнасці проста прыцягнуць яе. Манфред не быў чалавекам. Не. Вось гэта розніца, якую я казала пра духі першаснага і другаснага парадку. Манфред не быў чалавекам, а калі быў, то ўжо, напэўна, даўно, таму што Манфред гэта дух цікаўнасці. Вось. Уладар шкілета не даваў яму кансэнт, я думаю, на выкарыстанне. Вось. Але некраманты з Нівары ставяцца да гэтага вельмі, ну, прасцей, таму што яны вось сасуды ўжо чалавецкія мёртвыя, і іхнія косткі яны лічаць файным інструментам. Вось. І не проста інструментаў, ну, і у іх такая вельмі цікавае стаўленне да гэтага. Вось. Яшчэ ёсць духі такія віспы, яны называюцца, гэта такія лятаючыя агеньчыкі. Вось. Гэта найпрасцейшыя з духаў. Гэта не значыцца, што іх няма розуму, ён ёсць, але вельмі прымітыўны. Ну, ва ўсялякім разе наконт Манфреда, гэта ўсё са слоў карацей, гэта ўсё са слоў Эмрыха. Вядома, ён можа быць ненадзейным расказчыкам. То бок карыстанне духаў дэманаў гэта дамова некраманта з ім, а выкарыстанне духаў людзей гэта недабраахвотнае гвалтоўнае выкарыстанне. Ну, калі як? Я думаю, што так. Духі, ну, добра, духі, яны таксама могуць быць цікаўныя, зацікаўленыя тым, што каб даведацца пра свет па-за вэлюмам, але яны не настолькі жорсткія, як дэманы, таму што дэманаў адрознівае той факт, што дэманы вельмі таксама цікаўныя, але у іх няма вось гэтых маральных яны не стрымліваюцца маральна перад тым, каб проста
пра сілу здабыць сабе цела любое, жывое ці мёртвае, чалавецкае, там нечалавецкае, ўсё што заўгодна. Вось, гэта адрознівае іх. Духі звычайна так не робяць, таму што у іх ёсць вось гэтае разуменне асобасных межаў. Вось. Так, а для людзей выкарыстанне духаў вось гэтых, калі размова пра людзей, духаў людзей, то я думаю, што так. Калі вось да гэтага падысці крытычна, не праз прызму вучэння навукоўцаў з Нівары, я думаю, што так. Я думаю, што гэта ў некаторым родзе гвалтоўнае выкарыстанне, прынамсі, калі вось чалавек памёр, а ты выклікаеш ягоны дух, каб ён табе распавёў, не ведаў, хто яго забіў і ўсё такое, то гэта вось. Але мне здаецца, там персанаж некрамант, ён прабачаўся за гэта і ўсё такое. То бок я думаю, што калі рабіць усё правільна ці няправільна, то гэта можна зрабіць лепшым экспірыенсам для памерлай асобы. Асабліва, я думаю, калі асоба памерла не гвалтоўна, а проста там, напрыклад, у коле сваіх сяброў, не ў гэтым сэнсе, што іх усіх забілі, а у тым сэнсе, што там, не ведаю, на ложку сярод сваёй сям'і ад старасці, то я не думаю, што гэта занадта вялізна будзе гвалт для такой душы, калі яе выключаць. Просто каб штосьці запытацца, ці каб яны маглі пабачыцца з роднымі, таму што такая опцыя у некрамантаў Нівары, яна таксама выкарыстоўваецца, што вось у іх ёсць вось як дзяды. Умоўна, калі ў іх дзяды радаўніца, то можна прыйсці ў гэты некропаліс і, напэўна, бачыцца са сваімі родзічамі. Вось. Але я думаю, што гэта гвалтоўна. Таму што дух чалавека тут выступае, ты яго ўжо прызваў і пачынаеш неяк дамаўляцца, штосьці пытацца. А некрамант можа кіраваць сваёй смерцю і сваім духам? Вось наконт гэтага я думаю, што так. Таму што гэта персанальны квест персанажа некраманта ў 4-й частцы. Ён звязаны з гэтым. Вось. З тым, наколькі гэта мажліва. І якім коштам. Вось. Я думаю, што ў тэорыі, пры жаданні, і пры выкарыстанні магіі крыві, канешне ж, я думаю, што гэта опцыя цалкам верагодная. Всё, божухна. Гэтай пані трэба ўсё, але спачатку спаць. Хадзі спаць. Сліп. Так. О, мужыкі гэта час не губляюць, я бачу. Будуць смірыцца. Ну, давайте. Давайте уже. Значит, нейкі старажытны некрамант тэарэтычна можа вярнуцца ў сусвет жывых і стварыць паціхард. Тэарэтычна мажліва. Што? Адкуль гэты гук? Ой, дзякуй вялікі за... Так, ружу. У мяне... Я захаваюся зараз. Я адкрыю TikTok, бо у мяне на кампе ён чамусьці вельмі дзіўна паказвае чатик. Нешта там здарылася? Здарылася. Ой. Нібыта, але я не магу паглядзець. Зараз. Ось, каменцікі мае. Просто я не магу альтабацца ў гэтай гульні, яна адразу зламаецца.
Пе-пе-пе-пе-пем-пем-пем. Так, все, я ёсць у гэтым чаце. Я буду за ім сачыць. Пе-пе-пем-пем-пем. Punta на have it. О, яны пра нешта размаўляюць. О, я люблю лыжны спорт, кажа Руді. Люблю, хацела б себе вельмі па лыжах вось так скаціцца на лыжках. Як ты на гэты конт? Што думаеш? Пачакайце. Мне стало цікава. Гэта я што, не дайшла да ложку і лягла... Ну так. Я не дайшла да ложку і... Ой, лол. Ну, спі ўжо. Што я буду? Па сюжэтках гульняў гэтага ніколі не адбывалася. Трэба падумаць. Ну, прынамсі, вось каб вярнуўся менавіта некрамант нейкі. Мне здаецца, не. Трэба падумаць. Я не ўпэўненая, але не буду казаць адразу, што не, мажліва, нешта забылася. Я вось думала, што я такая ўжо экспертка, але насамрэч не экспертка, таму што калі мы на мінулым тыдні сустракаліся з маёй сябровачкай, каб началі сабе абмяркоўваць другую частку, таму што яна зараз яе перапраходзіць, то яна вось мне некаторыя рэчы казала, я такая, а я вось гэтага не ведала, а вось пра гэта я забылася, таму, мажліва, штосьці такое было, проста... Але гэта трэба, каб быў персанаж з Нівары, таму што некрамантыя, вось такая класічная, яна... ёй ніхто не займаецца. У Тэвентары, магістры, яны, калі займаюцца некрамантыя, гэта зусім іншае. Гэта не тое, каб тру некрамантыя, яны там муцяць з магіяй крыві, гэта іншае. Гэта ўжо не тру. Гэта чыцерства. Так. Што, мужики? Што у вас там адбываецца за размова? Не, я ім не да размовы, я зразумела. О, кажа. Так, лыжы топ-тэма. Что ты глядишь, Альфред? Все, не подглядывай. Не, сиди. О. Я памятаю, што першачаскі глобальны квест быў паціскаць бутэлечку, пасля чаго прачынаецца 2-метровы уберменш нябожчык сілавым штурмавіком. Такая бутэлечка. Філактэрыі гэтыя? Блин, я не памятаю ўжо, вось шчыра. Блин, всё, Руді не хоча сексіцца. Значится, we gonna take things slow. Что поробишь? Не, напэўна, лепш прачнуцца.
Не. Філактэрыі не інструменты некрамантаў. Філактэрыі, яны насамрэч гэта крыху пра магію крыві. Таму што ў філактэрыях звычайна кроў знаходзіцца. Вітаю. Вось у іх усё мірна і файна. Вось гэта я паважаю. Перасяленне ў новае цело момант смерці было. Такога, каб нехта вярнуўся з таго свету праз шмат год, пасля смерці наўрад ці нічога такога не прыходзіць да галавы. Мне вось не прыходзіць. Вось пра перасяленне ў новае цела ёсць такая тэма, але зноwu ж гэта не пра чалавека. Не ведаю, мажліва, гэта сапраўды немагчыма. О, крымінальнік, кажа малаток. Ну ты крымінальнік. Скраў сэрцайка. О, собачка. Так, Руди, это твой шанец. Что ты кричишь? Не выспалась. Ну иди сюда. Неяк расквотары паскуды. Ну, ёсць такое. Пажыве ў чужым целе некалькі год, а потым у суд ідзе даводзіць, што гэта цела цяпер ягонае. Ну, ёсць такое. У духаў і дэманаў яшчэ ёсць розныя. У іх крыху розная матывацыя, я пра гэта казала, узаемадзейнічаць з чалавекам. І ёсць такая практыка, што бывае такое, што дух... О, так. У меня штосьці тут чутно ці не? Ага, цяпер усё на кампе. Так. Уф. Мяне разрадзіўся навушнік. Давай, включайся. Не? Цудоўна. Вось, ёсць такі кейс, калі ты... Калі, карацей, дух зліваецца ці уваходзіць нейкую сімбіоз з чалавекам, але там розныя матывы, таму што дэман хоча проста замесціць чалавека. Яны таксама могуць з чалавекам існаваць у адным целе, але дэманы часцей яны хочуць цалкам апанаваць целам, і каб чалавечай душы там не было, а духі яны могуць жыць разам з чалавекам. Які такое. І куткі таксама. О! Мяу, мяу. Вітаю, кацяняткі Лепуса, дзякуй вялікі за рэйд. Я гуляю Sims не просто так, і зараз жа выйшла толькі што выданне вось Legacy Sims і Sims 2. Таму я не проста гуляю Sims, я тут на хайпе, дарэчы, у мяне нават цішотка ёсць. Тэматычная. Вітаю. Шчыра, такое сабе. Дзякуй вялікі, што запускаецца, але ну, па ходзе гэта кэш-грэб, як кажуць.
Яны літаральна там, напэўна, канфігі памянялі, крыху файлаў і выпусцілі. Карацей, так. Я тоже, я не супер пазітыўны ў мяне водгук, але, ну, добра, прынамсі, я не ведаю, што там Sims 2, прынамсі, гэту гульню хаця б можна цяпер проста ўзяць, так бы мовіць, з каробкі, спампаваць і гуляць, то бок не шукаць нідзе, не ставіць там моды на тое, каб гэта запусцілася, не рэдагаваць канфігі, вось яна ёсць, ну і няблага. Хаця гэта Electronic Arts, чаго я магла чакаць. Зараз модна кэшгрэбіць. Ну, заўсёды было. І Electronic Arts. О! Ну, хай робить. Иди спать тогда, что ты? Только у прибиральни сходи. Так, собачка. Ну, бачым, як жывем. Яны абяцалі, таму хутчэй за ўсё яны над гэтым працуюць, але я думаю, што гэта не сам CDPR будзе рабіць, а нейкая студыя на аутсорсе. Потому што яны, вось, цяперашнія тэндэнцыі, яны шмат на аутсорс херачаць. І гэта насамрэч дрэнна. Я магу зразумець з пункту гледжання бізнесу, напэўна, лічбачкі выглядаюць ахуенна, але насамрэч гэта супер пагана у такой працяглай перспектыве. Мне шкада, што яны вырашылі гэтым заняцца. CDPR казалі, што... Ой, вітанкі. CDPR казалі, што аддалі гэта рэмейк. О, ну! Так, ясна, аутсорс. У іх проста кампанія яшчэ... Ой... Карацей, з групе з былых супрацоўнікаў, якіх скарацілі, яны ж стварылі яшчэ студыю, і гэта смешна, таму што яны ў адным офісе, прынамсі, ў Кракаве знаходзяцца. Карацей, нічога не змянілася. Ой, смачна есці. Смачна есці. Вось. Я думаю, што яны вось аддадуць, таму што яны зараз патчы на кіберпанк робяць на аутсорсе, нейкай французскай студыі. Розныя скрынкі з печенькамі. У гэтых двух кампаній не ведаю, як у другой выглядае. Карацей... О, яшчэ сабака прыйшоў да малаточка цяпер. Ну давай, малаток. Баз. Ты куды ты на джакузі ўжо? На джакузі ўсё ён. Гуляйся з сабачкай. Так, я ўпэўнена, што сапраўды ў гэтым справа. Ну і ведаць, для стейкхолдераў, напэўна, ахуенна кшталту. Ну вось яны скарацілі да хера народу, Stonks, пасля цяпер усё на аутсорсе, Stonks, вось, не трэба месца ў офісе, бла-бла-бла, але пры гэтым яны ж усё адно гэтых людзей, якіх яны скарацілі, на гэтыя пазіцыі яны беруць зараз. Такое сабе, нейкая хуйня. Не, у іх офіс ёсць і ў Кракаве. Галоўны, вядома, у Варшаве, але ў іх офіс не толькі ў Варшаве.
Я там была ў кракамскім офісе, таму не трэба мне тут казаць, што ў Кракаве ў офісе офіса няма ў CDPR. Так, я бачыла гэты офіс, вядома. Унутры не была, але бачыць бачыла. Там раён, напэўна, называецца Прага Поўнач, але, а можа і не, я проста не шару за гэтыя тэмы варшаўскія, я об этом не жыву. Што наконт гісторыі некраманта з другой часткі? Некраманта з другой часткі? А можаш распавесці, бо я стопудова забылася. Самбаді, гэта галоўная фамілія. Ну, глядзіце, гэта непатызм нейкі, яны ўсе родзічы. Піў. Ну, значыцца, Прага Поўнач, потому што мне падаецца Прага Поўнач. Глядзіце. Непатызм, піпец. Самы час мне ацаніць лапчыку, зразумела. Где мой каточек? Суму по своему каточку. Як я могу его придбать? Ну, быть можно по телефоне. Зараз. Ці можна по телефоне? Ось потелить. Сервис. Але вот, напэўна, месца, якому можна прыехаць. До рэчы, протаганісту магчыма вывучыць некраманта ў якісьці частках Dragon Age, бо я не памятаю, каб у першай частцы можна было некратусіць. Мне здаецца... Ой, дзякуй вялікі за падабайку, дзякуй. Я думаю, што ў апошняй частцы ёсць мажлівасць. Я не гуляла за мага, таму я не ўпэўненая, але мне здаецца, там ёсць мажлівасць, таму што ёсць персанаж некрамант і можна пайсці па гэтую спецыялізацыю. Спім. Нам трэба купіць штосьці кавусічнае, бо я не магу. Энергія ў багемы заканчваецца супер хутка. Як у жыцці. Калі ён хацеў павярнуць жонку, але не жонка не... Так. Слухай. Я зразумела, пра які ты квест гаворыш. Карацей. Слухай, як падумаць, ён, ну, атрымліваецца, ён зрабіў цела, і, мажліва, ён змог прыцягнуць душу сваёй жонкі ўнутр, хаця я думаю, што больш верагодна, што гэта быў нейкі дэман ці дух, але, магчыма, ён мог прыцягнуць душу сваёй жонкі ў гэтае вось зламанае цела. Ці нешта падобнае на душу сваёй жонкі, так. Неяк магчыма. Но я думаю, што там была не жонка. Хаця? Блін, я ўспомніла гэтую місію, канешне. Першы раз рэакцыя была, канешне, жэсць. Дарэчы, ці атрымалася ў яго гэта хоць на хвілінку? Я думаю, мне здаецца, што так. У яго гэта атрымалася, ён даў раду. Але тут я ўжо не памятаю, трэба кат-сцэну пераглядаць.
думаю, что так. Ну, пасля яна павярнулася. Маці. Калі яна памірала. Ну, пасля гэта, напрыканцы гэта была Леандра, але мне здаецца, быў момант, калі гэта не была Леандра. А якая яшчэ матывацыя ў людзей і іншых вывучаць некраманту, бо зразумела, што калі чароўнік страчвае некага блізкага, ён жадае яго вярнуць і становіцца вар'яцкім некрамантам. Але па-за гэтага, якія яшчэ людзі звяртаюцца да некраманты? Ну вось, напрыклад, навукоўцы, якія хочуць ведаць адказы на свае пытанні ад нейкіх людзей. Пасля, напэўна, я думаю, што вось усялякія расследавацелі, я думаю, што яны таксама могуць хацець скарыстацца некрамантай. І яшчэ уніварыш некрамантыя мае цырыманіяльнае значэнне, а гэта значыцца, што там гэта проста, ну вось, частка традыцыі. А са злых, ну, гэта ж не толькі вар'яцкі некрамант, калі ты некага губляеш, а яшчэ калі ты проста хочаш сабе армію мерцвякоў. Нармальная тэма. Так, і тыя, хто не хочуць паміраць. Але звычайна тут кшталту абыходзяцца магіяй крыві. Намагаюцца. Таму што некрамантыя гэта складана, магія крыві крыху прасцей, але можна некраманціць, выкарыстоўваючы кроў. Всё, я крыху. Всё. І, напэўна, мне трэба ўжо хутка сыходзіць, бо нешта я зашмат стрымлю, я не збіралася. Некрамант дэтэктывы, некая нуар-готыка. А чаму бы і не? По-мойму, ачмурэнна. Нойс. Снится правосудие. И спа. Хочется вроде до спа. Здесь посрать не дают, а? Что за люди? Окей, у тебе тип зима, и ты мусишь декорировать свой пол и свою хату. Ну, совместно. Ага. Как файно жить ее. Окей, yes. Што б гэта не значыла. Трэба было тэлефон у аутхаусе таксама выставіць.
Лофт офіс. Ну, так. Ідея файна. І мой каточок не приходить. Нічого, я сьогодні я пойду його шукати. Що відбулося? Откуль такий срач? Я тільки зовсім криху не сочила за вами. Боже на. Я не ведаю. Олдтаун? Bibliothèque. Platinière. Ну, поехали. Руці, это ти що тут наробив? Як? Ну. Все, идем. Калі там не буде коток, я не ведаю. Крамоманти. Ну, так можна. Ну что ты там едешь? Паня. А, котик! А гэта мой котик? Ці не мой котик? Не, гэта Флаффі. Не, мне трэба мой Ваглс. У піжамцы, так. Чаму некалі так? Ну и... А где я? Я внутри ці ні? Так. Окей. Цікаво. Ось. Cat and Dog Adoption Center. Ну, я сапраўды піжам. Я думала, яна перапранецца аўтаматычна, а вось... Ну, добра. А, все ж таки мы у троих приехали. А матка боска. Ой. Так, добро. Где тут каточки? Где мои каточки? Где? Ага. Там Котя. И это все? Я хочу своего кота. Кто-нибудь может мне знайти моего кота? Такер. Ах.
voici. О, гэта пікмі, добра, не бярэ. Пікні, пікні гэта пагана. Я возьму... Вітанкі, вітанкі! Так, дзякуй Хедхампер за тое, што шатаутнуў. А можліва, ёсць, я не ведаю. Всё, я 30 купіла, і я думаю, што гэта дапаможа. Як што? Я спадзяюся. О! Ось, я просто ўсё накуплю, і калі наступным разам гэта кацяня з'явіцца, я яго забяру сабе. Я куплю яго на сэрца. Як бы гэта не гучала. Ой, можна паесці, дарэчы. Sims 2 дакладна можна засумоніць. А вось тут... Што рабілі ў Сімсах? Твоё изменение. Только что ответился, что ангельское мове існуе слово «дотер». Что это значит? Что значит это слово? Адкуль ты ведаешь это имя? Кто голый? Симс? 4? Не, ну, у голый Sims можно погуляться. Там просто, конечно, вельмі хутка заканчивается справа. А, выконвалі сцэнар, цудоўна. Сцэнары там могуць быць файныя. Боля Льюіса. А гэта што за сцэнарый? Гэта пра дарогу да поспеху? Дзякуй вялікі, Хедхампер. Так. Я гуляла гэты сцэнар, мне вельмі спадабаўся. Астана! Где наш прыпынак? Get in. Все. Блин, все, чат з'ехаў. Зараз. Ой, я захавацца не магу, таму што іду. Так, зараз. Где мой Twitch? Ага. Ну що, едем. Хто яшчэ? Ага, Рудзі з бабкай нейкай размаўляе. Ну, канешне. Спыніся. Всё. Міу. Божухна! Вітанкі, Курысу, дзякуй вялікі за тое, што застаешся ў гацінным клубе ўжо 18 месяцаў, божухна. Ну, 18 гадоў, дарослая котка. Віншую, і з мінулым тебе днём нараджэння. Фёдор, так, гэта першая Sims. З усімі дапаўненнямі, якая вядома працуе. О, а яе за грошы прадавалі, дарэчы. Ну, капец. Добра, я, напэўна, спрыду трэба да хаты ўжо.
Gardening, shopping. А, типа так некуда, ну. Я, на жаль, не змогла трапіць на твой святочны стрым. Хаця вельмі хацелася. Так, а что тут продаецца? Эспрессо, ну. Бай. О, Spooky Candle. Гэта так, гэта мне. Пасля едзем да хаты. Тебе подарили Симсы? Які б ти доповнення купляла у першу чергу? На Sims 4? Значит, так, я могу просто перелечить. Потому что я купляла. Некоторые у меня купленные дополнения. И они мне дуже подобаються, тому я могу просто розповісти, что я купила. Я купила дополнение про військове життя. Вось. Яно чмуренне. О, все, знову отключився наушник. Так, хвилинку. Я помню имбу, что ты купляешь джакузи, и там очень много, шмат статусов узнавляется. Так, так, это правда. У нас есть джакузи в этой хате. Абсолютно распусной хате. Але як есть. Я гуляла ў гэтую частку, напэўна, добра, не 15 гадоў таму, але дакладна 10. І гуляла я апошні раз у даследавацельскіх мэтах па працы. Вось. Карацей, пары года так. Файная тэма. Вось гэта вясковае жыццё мне спадабалася. Мажліва, не твой вайб, разумею, вось мне дуже спадабалася. Гэта з файных дапаўненняў. Пасля пэтс, канешне ж, жывёленкі. Жывёленкі абавязкова патрэбныя. Вось пасля жывёленак, што яшчэ? Мне вельмі спадабалася дапаўненне снежныя прасторы. Там, дзе можна паехаць у горы і катацца на лыжах. Ну, гэта маё персанальнае. Калі табе такое не падабаецца, то, вядома, табе такое не трэба. Вось. Карацей, самае важнае, на мой погляд, гэта вось сезона, напэўна, коцікі і вясковае жыццё. Але насамрэч з важных мажліва, варта адзначыць яшчэ Get Together, называецца дапаўненне. Я не памятаю, як яно ў перакладзе. Там, карацей, пра Вінденбург. Вось, там пра кам'юніці, ўсё такое, там шмат класных прадметаў, таму трэба браць. І чыста рэкамендацыя табе, гэта абавязкова ўзяць пак са шмоткамі гранжавымі і абавязкова ўзяць пак з гатычнымі шмоткамі, таму што проста ачмурэнная тэма. Вы гуляеце на ангельскай, размаўляеце па-беларускай, на беларускай мове, вы лінгвіст. Ну, у мяне было часткова лінгвістыка ва ўніверсітэце, але не, я па прафесіі літаратурная рэдактарка. Вось. Просто я ведаю некалькі моваў. Гэта нармальна. Прытым, якая тут ангельская мова у Sims 1? Ну, кшталту, гэта база. І дзякуй вялікі за падабайкі. Вось, карацей, вось мае парады. Так, що там Руді робить?
Ой, куди? А. О, я бачу, куди. Ну все. О, вот знову дід на джакузі пайшов. Ну, вось лепшае месца у гэтай хаце. Паглядзіце на яго. Жыў бы тут такая. Так, можна на Сімлішы гуляць. Шкада, я Сімліш не добра ведаю. Там можна было б гэта найвышшы ўзровень, гэта калі б я размаўляла на Сімлішы увесь стрым. Ненавіджу кофе, кажа Богема. Не, Богема, мы любим каву. Кава... Так, ну а то кажа, не, кава нормальная. Ты ж про что кажешь, Богемка? Не, я все ж таки думаю, что кава говно. И есть и говно. В тым сэнсе ежа для слабаков. Ну я. Ежа гэта файна, асабліва піца, кажа Малаток. Рудзі, адыдзі, матка боска. Все, усім затор стварыў. Я магу... Вось галоўная фраза, які я веду на Сімлішы, гэта сул-сул і уш-уш. Самае галоўнае. Всё, дзед знову пайшоў купацца, таму што... О, плей. Ну. Не, яна не хоча рабіць нічога. I'm too depressed to look for an engine. Girl. Жыццёва. Я занадта ў дэпрэсіі, каб шукаць агента. Ну, я. Добра. Калі ты ў дэпрэсіі... А, табе не падабаецца музыка, Богема, ну гэта не я, гэта падман. Я так не жыву. Я люблю. Доўгі час не мог зразумець, адкуль мне знаёмы гук, калі адчыняецца нешта. Успомню, што чую яго ў Райзен, калі адчыняеш куфар. Вось тутака. Кіця бяжыць. Гэта Калі, мы знаёмыя ўжо. Так, ідзем да Калі. Пасля душу. Калі, так! Ясачка прыбегла якая, га? Можа і наша прыбяжыць. Я вось у жыцці не хапае простога жаночага котачкі паласаты. Не, Калі, не збягай, мне проста памыцца трэба. Зараз. Як смешна бяжыць. Ну, кыцька. Не спім, Богема. У нас ёсць прыярытэты. Ідзі сюды, котку гладзіць. Ну вось, що ж таки можаш? Не? Не можаш? Паходзі, яна не можа. Не, можа, ну. Ой. Давай. Ну, ўжо котку пагладзіць ты ў любым настроі можна, я лічу. Мя, Калі, вітанкі.
Так, мы знакомые. Мы знакомые. Люблю. О, фокси, люблю. Так, у меня есть 30. Да ты я дам 30. Плісто, фліка-фліка. Калі, ты ведаеш, дзе Ваглс? О, я не люблю экстрэмістаў, які і грошы, вось гэтыя ўсе іхнія брудныя, я не люблю, кажа Рудзі. Малатку. Я люблю грошы, адказвае малаток. І экстрэмісты таксама мне дуже падабаюцца. Ну, пагаварылі. Як яны... Заўсёды іх нейкія сваркі дзіўныя. Мя. О, ну сімаліёны і капіталізм гэта нейкая трасца, кажа Рудзі. Не, ну сімаліёны гэта аснова нашага грамадства. Грошы гэта вельмі важная рэч. Не, капіталізм гэта дрэнна. І гэтыя вашыя грошы, і экстрэмісты, і карпорацыі. Всё гаўно. Не, ну ты на экстрэмістаў не гані. Экстрэмісты нарм. Не, не люблю экстрэмістаў, і капіталізм я не люблю. Так, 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 усё як у жыцці. Всё як мае быць. Рудзі проста ў Беларусі, што ён яшчэ можа сказаць? Ты спі, ідзі ўжо, божухна. Крычала так, што... Ага, всё, яна не дайшла. Ой. А размову... Ну, ідзі спяць таксама. Вось гэта кіся вярнулася. Значыцца, ёсць надзея, што вернецца і іншая кіся. Не, ну всё, пачынаць. Wake up, богема. Ну, ну. Ну, яна. Ну, гэта я. Всё, я думаю, што я хвілін праз 5 буду завяршаць гэты стрым. Ой, там кіца нейкая. Пачакайце. Уже збегла? Блин, не поспела. Потому что, кажу, стрим зацягнуўся на больш, чым я планавала, і, напэўна, варта спыніцца. Можа, тут така кіця. І помаўчаць, мабыць, майму зубу гэта спадабаецца. Прыгожая. Ой, там кіця ўнутры ходзіць есці. Ну. Я сиджу на ложку у гэты самы момант, таму гэта не тое, каб супер страшна. Так. Слухай, у іх тут гэта любоў, дарэчы. Ты глядзі, зараз я табе пакажу. Чаго. Трэба спачатку включыць вібрацыю, я думаю. О. Все ледь жывыя. Так, Альфред, толькі не заходзь сюды зараз.
Все, давайте любов. О, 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 ладно. В прынцыпе, ну, можна і з гэтага пачаць. Карацей, курыс, увесь контент будзе для цябе. А не, не для цябе. Яшчэ Рудзі гэта. Не, малаток, не сыходзь, не сыходзь. Ну добра, можна пассаць схадзіць, але не сыходзь. Всё, хадзем. Хадзем, яны саромеюцца перад табой. О. Што ў іх па стасунках? Яны... Не, нармальна. Толькі яны не закаханыя зараз. Ой. Трэба з гэтым вырашаць. Ну. О, всё, у іх знову любоў. Памірыліся. Ура. Любов. А вось цяпер релакс, молоток. Тут і релакс. Май. Что-то. Что там? Не шо там. А, вуху. Ось. Курису. Au, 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 au. Ауф. Что они там робили? Что ты? Чаму малатку трэба казаць нейкія ўсцішальныя словы пасля гэтага Рудзі? Гэтае пытанне, я на гэтае пытанне адказваць не буду, прыдумвайце самі. Чаму? Oh, kailangan. О, всё, понеслася. Молоток, все, максимально закаханы. Яго цяпер суперкраш. Рудзі не мае суперкраша на молотка. Не адказвай, не адказвай. Няхай яны нам скажуць, не кажыце ім пра гэта. То яны ніколі больш, ніколі зноў. Не будуць са мной размаўляць. Ой, Рудзі, добра, пушчу цябе ў прыбіральню, толькі яшчэ адзін пацалунак. Всё. Всё, ідзі сы. Чаго толькі адзін з сабачкай? Як так? Добра, всё. Нешта файна гуляецца, але трэба спыняцца, кажу.
трэба адпачываць. А не гэтае, вось усё. Што там? А, гэта чэрап. Таму... Так, я захавалася. Всё. Уф. Дзякуй вялікі ўсім, хто прыйшоў на гэты стрым. Пакуль, ну вось у мяне ўражанне па Сімсу першаму, што ды рэальна чыста паправілі канфіг файл і забілі. І я спадзяюся, што заўтра буду сябе адчуваць файна і, мажліва, увечары мы патэсцім яшчэ і рэліз Sims 2. Што, мажліва, можа выклікаць у мяне негатыўнае адчуванне, што калі яно будзе, ну, гэтаксама ўзроўню выканання, што першая частка, то яна для мяне атрымліваецца будзе бессэнсоўнай, таму што, ну, толькі што ў Steam яна будзе, таму што у мяне ў Origin цэлая калекцыя ёсць Sims 2, і яе тады раздавалі бясплатна, дарэчы, то бок яна ў мяне ёсць бясплатная ліцуха. Ну вось, спадзяюся, што нешта будзе класнае, цікавае, у чым будзе сэнс для мяне. А, тут... Тут ёсць цэлы гук. Тут ёсць цэлы саундборд. Давайте я вам скину. Я вам скину зараз спасылку на сайт, каб вы маглі пагуляцца. Тут ёсць цэлы саундборд. І вось такія шыкоўныя шпалеры. Пожухну. Вось такія, як у мяне зараз. Іх там таксама можна спампаваць. Вось. Пагуляйцеся з гэтым сайтам, ён прышпільны. Вось. Всё. Трэба зварочвацца. Хто зараз ёсць? Ці хто-небудзь зараз жывы у нас ёсць? О, магільшчык ёсць. Цудоўна. Вось да магільшчыка, я думаю, і пойдзем. Дзякуй вялікі ўсім за гэты стрым. Было даволі лямпава, утульна і... Ну, файна, што хаця б з'явілася магчымасць запусціць гэтую гульню на Windows, ну, з бягучай версіі Windows, без усялякіх, без усялякай гімнастыкі. Так, і пра некрамантаў паразмаўлялі. Было файна. Дзякуй вялікі кожнаму, хто прыйшоў. Ужо позна вечар, таму... рыхтуйцеся да таго, каб паспаць, каб у панядзелак не занадта пакутаваць, хаця ўсё адно мы будзем пакутаваць. Вось, і файнага вам ну вось таго, што засталося ад нядзелі. І спадзяюся, у вас будзе файны тыдзень па ўсіх і ва кожнага. Дзякуй вялікі. А цяпер заскоквайце ў скрыначку. Мы ляцім да магільшчыка на стрым. Ён гуляе зараз у Half-Life 2 на беларускай мове. Упершыню чалавек праходзіць. І зараз ён гуляецца з мурав'інымі гэтымі і львамі. Таму будзе цікава. Всё, паляцелі.